Файна. Хоп-хоп-хоп-хоп. Я варушуся. Вітанкі. Оп. Ось я ўжо ў гульні. Так. Начиняем наш чатик. Не халер сабе Фоксі глядзіць Хелсінга. Кайфовенько. Леза пятница. Так мяне чутно добра? Нібыта гульню слабавата чутна, але ну калі што дадамо. Так, пэнк. Чатик працуе файна. Яшчэ, вядома, зазірнем на іншую платформу. Ці бачыць нас TikTok? TikTok? Ці бачыш ты нас? О, бачыць. Вітанкі TikTok. Бахнем трошки падабайчык для пачатку сам сабе. Ну а шо я? Нібыта сарамлівы? Ды не. Няхай будуць падабайчыкі. Мне ад мяне. Во. Просто для пачатку. Да пабачэння TikTok. Можа зазірнем потым і вяртаемся на Twitch. Вітанкі Twitch. Баба. Так, шановныя, у нас тут будзе сёння трошки трындец. Чаму? Таму што сёння мы будзем праходзіць дужа цікавую, дужа насамрэч складаную місію у Дызонарадзе. У чым нюансы гэтай місіі? А ў тым, што тутака нам забараняюць карыстацца нашымі пацукамі. У нас забрали усю магію. Наша магія падохла. Таму што гэтая мясцовасць, гэты маёнтак, ён да халеры проклят. І з гэтым мы нічога парабіць не можам. Таму будзем карыстацца больш звычнымі сродкамі забойства. Класічнымі, так бы мовіць. Пацушкі бегаюць. У гэтым маёнтку насамрэч да халеры ўсяго, але гэтае да халеры ўсяго складанае. Таму што гэтае да халеры ўсяго ёсць у мінулым і ў сённяшнім. То бок не ўсё так проста. Вось там сядзіць уладар гэтага маёнтка. Ён ужо доўгі час тут сядзіць. Адзін, пракляты, паехаў ужо дахам. І нічога з гэтым ён не можа парабіць. Але каб даведацца тое, што нам надо даведацца, а нам трэба даведацца, як Дэлайла атрымала сваю бессмяротнасць, для таго, каб гэта даведацца, нам патрэбна будзе перасунуцца ў мінулае. І нам у гэтым дапаможа мясцовы вось гэты да халеры бог. Stilton's manor is falling apart. Опа. Руна. Але ж вы паглядзіце, як прыгожа.
Гэтая гульня піпец якая прыгожая і Still стылёвая. sealed off from the rest of the district. Асабліва калі гуляць на максімальным узроўні на максімальнай графіцы, як я гэта раблю. Вітанкі Рыгана. Ты паглядзі, які шыкоўны закінуты маёнтак. Як тут шмат пылу, бруду і ўсяго іншага. Дзякую за штосьці зялёнае. Жарым штосьці зялёнае. Прыгожа, што піпец. І тут менавіта... пацучкі пабеглі. Менавіта ў гэтай місіі у нас шыкоўна рэалізаваны кантраст. Як я ўжо казаў, мы будзем перасоўвацца ў мінулае. І гэтае мінулае бліскучае, прыгожае, ззяючае. То бок такі дужа-дужа моцны кантраст у параўнанні з вось гэтай сённяшнасцю. Зараз яно піпец якое закінутае, засыпанае пылам, а ў мінулым яно яскравае, прыгожае, залітое светлом. І вось гэты Стилтон, уладар маёнтку. Go to Dunwall and tell the Empress that the Duke is in the garden out of it, digging up man. corpses, and he has learned. 3 years ago, something inside Aramis Stilton snapped like a cheap lock. A part of him and a part of this house never left that evening. The Duke's inner circle are still gathered here, setting their grand plan into motion. Delilah's plan. And a part of Aramis Stilton is always here, still breaking. The Void is not exactly a place, and it's much older and stranger than you could ever know. It watches you from within. And at the heart of Stilton's house, the Void is leaking through a pinprick left behind by Delilah's little trick. Even magic is perverted here, and things don't work like they should. Take this. Imagine it's a kind of timepiece. Go and watch the Duke and Delilah. See for yourself what they did. І нам даюць машину часу. She'll know what you mean. Гэта мужик, ён... Гэта не мужик у нашай галаве, гэта мужик, ён мясцовае трошкі басство. Ён калісьці таксама быў чалавекам шмат стагоддзяў таму. Цяпер ён, ось прайшоўшы таксама цяжкі жыццёвы шлях, перадварыўся на трошкі бога і жыве ось у гэтай пустэчы, у гэтым войдзе, як ён кажа, гэта штосьці накшталт казачнага эфіру, які вось наўкол зямлі калісьці ўважалася. То бок гэта да халеры магічнае месца, ён там жыве, ён яго даследуе і перыядычна вяртаецца да зямлі, таму што нашыя жыццёвыя зямныя праблемы яго таксама трошкі цікавяць. То бок яго прасцей будзе называць богам, але гэта такі проста піпец, які моцны калдун. І вось гэты моцны калдун дае нам зараз магчымасць туды-сюды перасоўвацца ў часе. У чым фішка гэтай машыны? Мы не проста можам пераскокваць, мы яшчэ можам глядзець. То бок, знаходзячыся ў сённяшнім, мы робім ось так і бачым мінулае. Дзякуючы гэтаму мы можам абраць нейкі момант, каб слушным чынам перасунуцца. Вось мы зараз паглядзелі, у гэтым пакойчыку нікога няма. То бок бяспечна, то бок мы робім
By the void. І пераскочылі сюды. І цяпер з дапамогай пялёсткаў мы можам бачыць сённяшняе, знаходзячыся ў мінулым. Ну, то бок, гэта гучыць складана, але, ну, яно інтуітыўна зразумелае. Карыстаючыся гэтым, мы паступова навучымся ўсё слушным чынам рабіць. Ну, ежа свежая. Опа. І ў мінулым, ну, акром таго, што яно прыгожае, зяючае, чыстае, і ў мінулым яшчэ тут да халеры людзей жыве. То бок рэальна да халеры. І ўсіх The іх only мы way будзем out of here is забіваць. through the present, using this timepiece. Трошки палутаемся у сённяшнім, таму што я тут забыўся трошки монетак. І зараз можам ісці. Фішка ў нас у чым? Ось на чым пабудаваны гэты менавіта гэты не квест, карацей, гэтая The Duke is paying миссия. the Howlers to drop food for Stilton. У нас і ў мінулым, і ў сённяшнім месцы заблакаваныя. У мінулым яны зачыненыя на ключ, у сённяшнім яны просто заваленыя ці разбітыя, ці яшчэ неяк заблакаваныя. І нам трэба туды-сюды пераскокваючы вырашыць гэтую праблему. То бок ось сюды мы зараз прайсці не можам. Таму што бачыце, тут заблакавана. Але у мінулым яно не заблакавана. Мы робім ось так. Хопа, і прайшлі. Цяпер хопа. І вось мы прайшлі наскрозь гэтую перашкоду, скарыстаўшыся вось гэтым прышпілам. Вось мы ідзем. У сённяшнім тут нічога. У мінулым тут ходзяць стражнікі. І да халеры. Гэтых стражнікаў трэба будзе асцярожна забіць. Вось бачыце, тут у мінулым зачыненыя дзверы, мы бачым у пялёстках. Дзверы зачыненыя, а ў сённяшнім яны адчыненыя. Праз тое, што мы ў сённяшнім, мы можам спакойна прайсці, не адчыняючы гэтых дзвярэй у мінулым. Бачите, тут стражнікі стаяць, там яшчэ стражнікі, сабакі. Шо ты прыгажунчык? Ля які. Капец, яны жудасныя. Ваўкадавы. Яшчэ стражнік стаіць. То бок, нібыта ўсё даволі складана, але увесь гэты ўзровень пабудаваны вакол гэтай механікі. Выключна карыстаючыся ёю, мы мусім прайсці, адпаведна, ну, мы дамо рады, мы разбяромся непазбежна. Вось гэты пакойчык, глядзіце, які ён прыгожы зараз. Ён нават зараз прыгожы, нягледзячы на разбітасць. Але ў мінулым ён яшчэ прыгажэйшы. Оба! Глядзіце, якое хараство. Таксама ёсць прышпіл тым, што розная колькасць амулетаў і рун у мінулым і ў будучым. То бок, для таго, каб сабраць усё, нам трэба будзе зачысціць дзве лакацыі. Гэтую лакацыю ў сённяшнім і гэтую лакацыю ў мінулым. У мінулым у нас тут ходзяць стражнікі, вось, дарэчы, яны там швэндаюцца дзесьці
Во, бачите, стаяць. А ў сённяшнім тут аж вэндаюцца ваўкадавы і, вядома, кравасісі. То бок і то трэба будзе зачысціць. І зачысціць, дарэчы, уручную, таму што, як я ўжо казаў, нашу магію забралі. У нас няма магіі. Дарэчы, трэба паставіць на хуткі слот гэтае сэрца. Вось яно, няхай будзе на чацвёрцы. На пяцёрцы у нас сэрца. Дарэчы, вось глядзім. Руна, амулет. Що, толькі одна руна і один амулет? Сур'ёзна? Няшмат. Цікава. На чацвёрцы няхай будзе гэтая халера. Бачце, дзверы зачыненыя у мінулым. А ў сённяшнім яны адчынены, поэтому мы просто ідзем, нам нічога не перашкаджае. Зноў ж такі, у мінулым гэты маёнтак жыў даволі насычаным жыццём, таму тут да халеры цывіліянаў. Але праз тое ж мы не можам... Халера, напужаў трошкі. Там ходзіць зомбі, пакусаны кравасісямі. Праз тое, што мы не можам выкарыстоўваць пацукоў, выпадкова забіць будзе цяжэй. То бок, цывіліяны больш-менш у бяспецы. Так. Тут даволі людна. З аднаго боку. Вось, там ходзіць зомбі. І там да халеры, бачце, кравасісь. Ну, туды мы і ў свой час дойдзем. Так, ну шо, захоўваемся і пачынаем думаць, як ладзіць рызаніну. Для рызаніны першай ахвярай мы возьмем вось гэтую пані вартавую. І рызаніна у нас будзе з дапамогай вось гэта. Звычайна мяса жруць, але тутака яны, ну ты ж бачыла іх, яны зроблены як танюсенькае лязо. То бок яны ўпіваюцца, смокчуць кроў і гэткім чынам і яшчэ могуць у мяса улазіць. То бок у іх ротавы апарат адрозніваецца ад таго, які ў звычайных воз. У сэнсе гэтага апарату яны бліжэй да камароў. Ну гэта, дарэчы, піпец які сімбіёз. Хімера, уяўляеце, спалучылі камара і воз. Лютата? Так, давайте эксперыментаваць. Фішка ў тым, што пераходы ў часе яны заўважаюцца, іх чуваць. Таму можа быць небяспечна. Благое з горшым. Шыкоўнае з шыкоўным, як я б сказаў. Таму што, ну, палучэнне, якое атрымалася, ну, блін, яно мне піпец як падабаецца. І зараз глядзім, ці спрацуе гэтая наша пастка. Яна 100% спрацуе, але наколькі гучна спрацуе. То бок зараз вось тая пані сюды прыйдзе, і тут пачнецца вэрхал. Мінус пані. Що, ніхто не заўважыў? Сур'ёзна? Там ж цывіліяны стаялі. Вось стаяць цывіліяны.
Алло. А ім начхаць. Ну не халеры сабе. Дарэчы, а калі іх напужаць? Ну, зробім так. You have to understand. I'm going to call. Спать. Мы не забілі. Не забілі яе. Мы яе толькі прыдушылі. Каб яна не бегала, не панікавала, не перашкаджала нам рабіць тое, што мы будзем рабіць. Цішэй ты. О! Глядзіце, ён пайшоў клікаць дапамогу і нарваўся на нашу міну. Няблага. Тамака. Дык што, сюды ніхто не падняўся ў выніку? Сур'ёзна. А пацукі? Ну, яны ось у мінулым. То бок у нас тут ёсць сённяшняе, дзе пацукоў шмат бегае. І мінулае, якое светлае, прыгожае, квітнеючае. І ў квітнеючым пацукоў амаль што няма, таму што, ну, калі у маёнтку кіпіць жыццё, то і вось гэтакіх шкоднікаў не тое, каб шмат заводзіцца. Таму што у іх проста няма магчымасці надта вольна ладзіць тое, што яны ладзяць. А калі б яна вось гэта упала ў сённяшнім, то яе б, вядома, зжэрлі б. О, дарэчы, манеткі. Дык што, сюды ніхто не прыйшоў? Сур'ёзна? Ля капцы. Ну ладно, тады захоўваемся. Лутануліся. What will change in the present based on what I do here tonight? Тут нікого нема? Stilton actually play the harp or the piano? Not that I ever heard. Ага. Там людзі. Why hire a tuner for instruments now? Пераскокваем. А, тут бачыце яшчэ вартавы. Окей, давайте зойдзем сюды. Давайте спачатку, ось мы зайшлі ў новае месца, спачатку яго палутаем і ўжо потым будзем забіваць людзей. Спачатку грошыкі. А ўжо потым нябожчыкі. Тут, вядома, яны зноў ж такі пабудавалі сусвет вакол механікі, а не механіку вакол сусвету, таму наконт парадоксаў яны, вядома, не запарваліся. То бок, калі дзесьці ляжыць манета, мы яе падбяром спачатку ў будучым, потым у мінулым, гэта будзе дзве манеты. Нягледзячы на тое, што гэта халера парадокс. Так. Тутака, калі я памятаю, у нас ёсць амулетик. О, сапраўды амулетик. І каб яго схапіць, нам трэба скокаць між мінулым і будучым. Між мінулым і сённяшнім. Так, тут ж нікога няма. Здаецца, нікога.
Давайте, дарэчы, разбяромся з гэтымі жэўжыкамі. Вось тутака мы у мінулым. Поставім міну. Там ёсць цывільная, таму паставім міну вось гэткую. Потым зробім ось так. Халера, ён не зрэагаваў на тое, што дзверы адчыніліся. Шаноўны, ты, можа, зрэагуеш, не? Окей, давайте яго паклічам. Тут, дарэчы, дзвер трэба зачыніць. Ну? Капец, дрыгаются. Пані, а мы будем что-нибудь рабіць? Не? Спаць. Все, з гэтымі разабраліся. Так, ну что, пошли лутать. Тебе ничего нема? Пошли со мной. Отпочивай. Так, тут ничего. Нічога. Тут така у нас бяром. Да блин. Не только абзручна карыстацца гэтай машынай часу насамрэч. Ніхто не зрэагаваў, вядома. Чакайце, а дзе гэтае самае? Яна ў гэты бок. Так, ну тут мы ўсё забралі. Мабыць. Пусто, пусто, пусто. Все, давайте глядзець. Вон там зараз у мінулым не прабітая столя. Нам трэба па вось гэтых жырандолях залезці вунь туды і пераскочыць у сённяшняе, дзе яно будзе прабіта. О! Вітанкі, Руді! Вітанкі, вітанкі! Дзякуй за рэйд! Вітанкі, рэйдеры! Подписывайтеся, сачыце за рэзанінай. Зараз я ў гонар рэйду кіну ім туды гранату. Все адно іх трэба будзе забіць. Таму няхай. What? Hey, what do you think you're doing? Так, мы, дарэчы, кагосьці забілі. Рэйд, так, я заўважыў, дзякуй за рэйд яшчэ раз. Вітанкі, якамат. А мы тут чарговую цікавую лакацыю зачышчаем. Так, ці прыбеглі яны сюды, дарэчы. О, яны сюды прыбеглі. Аднаго, бачце, забіла нашай мінай. Ну, не забіла, але яму ўсё ж таки нядобра. Распеўка.
Косіў ясь канюшыну. Косіў ясь канюшыну. Косіў ясь канюшыну. Тым-тым-тым-тым. Паглядаў на дзяўчыну. Так. Добиваем. Кто выжил, тых добиваем. О, глядите. Хоп. Гэта таксама ўсё. Так, трэба дзверы зачыніць, каб нас не наведалі яшчэ хтосьці, хто тут можа наведаць. Мы гуляем на найвышэйшым узроўні складанасці, але дзякуючы таму, што мы не ладзім аніякага стэлсу, мы просто выразаем усіх максімальна жорстка. Дзякуючы гэтаму яно дастаткова проста праходзіцца. Ну а яшчэ дзякуючы таму, што я ўжо праходзіў гэтую гульню і ведаю, што тут і як робіцца. Вітанкі ауч патато. Так. Дарэчы, у сённяшнім часе мы тут яшчэ не былі, таму мы зараз захаваемся. Уже так і зробім жух. І глядзім, што тут у сённяшнім. Ці ёсць штосьці цікавае. А, ну ў сённяшнім там дзверка адкрытая. Гэта добра. Вось бачыце, у мінулым тут гэтая дзвер зачыненая, а ў сённяшнім яна адчыненая. Дзякуючы гэтаму мы ось у сённяшнім можам прайсці. І тут фактычна... Цішэй, курва, я зараз патлумачу. Карацей, зараз будзе фактычна адзінае геймплейнае выкарыстанне механікі мінулага будучага. То бок, вось, мы зараз у сённяшнім, там, дзе мы, ну, насамрэч жывем. Нам трэба пралезці туды, але мы не можам пралезці туды, таму што нам вось гэты помнік перашкоджвае. Для гэтага, для таго, каб прайсці, мы у мінулым гэты помнік павалім. То бок, мы зробім ось так. Дзякуючы таму, што мы зрабілі ось так, яго а ніхто не пасуне вунь туды. Адпаведна, мы вось зараз зноўку пераскокваем у сённяшняе. Помнік усё яшчэ валяецца тутака, а туды можна прайсці. І гэта, як я ўжо сказаў, фактычна адзінае ось такое выкарыстанне таго, што ў нас ёсць будучае і ёсць мінулае. Ва ўсім астатнім гэта проста абыход перашкод. Так, што тут у нас? Набойчыкі. Ага, тут у нас да халеры рэдкі чарцёж. Гэта таксама забяром. Гэта нам ужо не лезе, на жаль. Все, мы тут палуталіся максімальна, здаецца. Чё? Да божухна, я хацеў зжэрці. У мінулым тут, у сённяшнім тут прыпасаў няшмат засталося, просто таму, што падчас таго, як маёнтак праходзіў заняпад, тут мясцовыя служкі ўсё расташылі. Але мы зараз тут все паглядзім і пераскочым у мінулае. У той час, калі тут яшчэ не ўсё расташылі, адпаведна, мы тут
трошки палутаем. Але ёсць нюансы, таму што у мінулым тут могуць быць вартавыя. Таму спачатку трэба ўсё агледзець. Так, у мінулым тут, бачыце, нашмат больш усяго усялякага ляжыць. І яно ўсё прыгожанькае, светлае. Ну, здаецца, нармалёва. Здаецца, можна пераскокваць. Захоўваемся на ўсялякі выпадак і такія жух. Всё. Лутаем той жа самы будыначак, але ў I wonder what I мінулым... was doing in Dunwall on this night. Or what I am doing. І ў мінулым тут у нас нататачкі, грошыкі, ежа. Кніжкі усялякія. Тут яшчэ, ось яшчэ набойчыкі. А вось тутака, вось менавіта ў гэтым куце, зараз я вам прадэманструю, гэта найгоршы момант гэтай місіі ўвогуле. То бок, вось зараз нам максімальна дакладна прадэманструюць, што ўся гэтая механіка мінулага сённяшняга, яна ёсць выключна дзеля таго, каб зрабіць нам гэткі трошкі лабірынт, каб мы проста не маглі адразу папасці туды, куды нам трэба папасці. Таму што у сённяшнім у нас нейкім выпадковым чынам абвалілася сцяна, абваліліся вароты, абвалілася ўсё, утварыўшы вось гэткую нішу да халеры. Каб патрапіць у гэтую нішу, нам трэба у мінулым залезці пад стол. І ось мы патрапілі ўнутр. І вось гэтая ніша, яна выглядае так штучна, што мне аж боляча, аж па сэрцу. Кніжкі? Ну так. Тут насамрэч да халеры кніжак. Гэта ў нас раптоўна крэматорый. Гэта нашая кравасісь. Не, ну вы паглядзіце, якія яны клёвыя. Бачыш арыгана, у іх ротавы апарат... Ну, карацей, яны смокчуць кроў. У іх няма чым грызці, таму што у восаў насамрэч ёсць чым грызці. У іх літаральна гэткія нажніцы. А гэтыя менавіта ўвбіваюцца ў тулава і смокчуць кроў. Гэта кравасісі. І, дарэчы, мы чулі, што вось нягледзячы на тое, што мы ў сённяшнім, там ёсць каму нам стварыць праблемы, таму што там нас чакаюць сабакі ваўкадавы. Тут ёсць што яшчэ цікавае? О, дарэчы, сабака нас згубіла, чуеце? Хто там шкло б'е, алё? Два... Слухайце! Ведаеце, у чым фішка? Калі я праходзіў упершыню гэтую гульню, я вось канкрэтна гэты сейф адчыніць не змог. Таму што, ну, я не знайшоў нейкую нататку, думаў, і таму ні халеры не атрымалася. Але зараз мы бачым, што гэты сейф у сённяшнім, гэты сейф адчынены, і код да яго пачынаецца з 2. Адпаведна, мы можам, выкарыстоўваючы гэтыя веды,
у мінулым яго адчыніць. Вось мы ў мінулым. Вось гэты сейф. У гэтым сейфе ляжыць амулет. Чорны. І зараз мы яго здабудзем, таму што цяпер мы ведаем, што код пачынаецца з 2. Ну, я спадзяюся, што гэта працуе. Усім вітанкі ад ніндзі, дарэчы. Што? Дзверы не зачынены былі. А, ну я пакінуў зачыненымі, значыць. Цікава, ці спрацуе. Ну, не, па логіцы яно мусіць гэтак спрацаваць. Таму што у будучым мы бачылі гэты сейф адчыненым, адпаведна, камбінацыя, якая на дзвяры, яна мусіць быць слушнай. О, спрацавала! Божухна! Майндранер. Зараз паглядзім, што гэта за амулетик. Капец! Чаму я пры першым праходжанні гэта не сцяміў? Велічэзнае пытанне. Заходи, хто хочаш, крадзі пінгвіна. Ну так. Так, Майндранер. Майндранер, вось. А, ну гэта тычыцца нашай здольнасці усяляцца ў іншых жывых істот. Гэты мы пакуль што не карыстаемся, а канкрэтна ў гэтай місіі нават не можам карыстацца. Дарэчы, калі мы ўжо зазірнулі сюды, давайте перасунемся ў больш бяспечнае месца, то бок у мінулае. І зробім тое, што трэба было даўно зрабіць. Мы на мінулых стрымах прамацавалі здольнасць ствараць амулеты. А мы іх можам не толькі ствараць, але і разбураць тыя, што нам не трэба. І потым ствараць з іх ці новыя амулеты, ці руны. Таму мы зараз паглядзім усе тыя, што нам не трэба, і просто разбурым іх, таму што кожнага разу шукаць штосьці новае ў гэтым спісе насамрэч піпец як нязручна. Так. Гэта нам спатрэбіцца, гэта нам піпец як спатрэбіцца. Плаванне нам не трэба. Гэта няхай пакуль будзе. Гэта нам не трэба. Гэта... Ну, прышпільна, але насамрэч не трэба. Дарэчы, мы замест вось гэтага поставим сабе Falling Star. О, а шо гэта? Мне нейкія смаколікі прынеслі. О, хлебныя чипсы со смаком смажанага стейку. Смаколікі. Это сухарики, але такія больш пантовыя. Так, гэта нам не трэба. Гэта не трэба. Гэта не трэба. Что? Дзякую, ниндзі. Ну, я не сказал. Ниндзя принесла мне смаколик. Дуже приємно. Так. Гэта таксама лохта.
Рабаст. Зараз я вам таку смішну історію розповіду. Дякую за штосьці зеленое, Регана. Короче, ниндзя здобыла звычку класці на стол усялякую гародніну садавіну, каб яна типу дозравала. Я зараз про твої звички розкажу. 2 бутельки з-під молока. Я кожного разу жартую, що яны там не дозраюць, а там яны гніють. І вось зараз выявілася, що один з мандарину сапраўды зацвіў. Лето прыйшло. Шановныя, улічвайце гэта, калі штосьці робіце, таму што, ну, все. Цяпер нельга захоўваць ежу за межамі халадзільніку. Нічога нельга захоўваць, трэба менавіта хаваць у холад, інакш будзе капец. Так, вось гэта разбураецца трошки асабліва. Я тут не да чога. Трэба есці просто адразу так. А яно там ляжыць тыжнямі. Так, Sword Attack. Вось гэта цікавая халера, трэба будзе яго насунуць на нас. Гэта не цікава. Risky parry. Your sword parry always knock an enemy down. Парыраваннем я не надта карыстаюся, таму ну яго. Так. Invisibility пасля Association. Лухта. Так само лухта. Не цікава. Гэта пакінем. Ну, нібыта добра насамрэч. Няхай будзе. Гэта окей, гэта окей. Во, вось гэта я абавязкова захаваю, каб потым патэсціць. Гэта той амулет, які пераманівае на наш бок белых ваўкадаваў. Мы знайшлі ўжо піпец колькі амулетаў і ўсё яшчэ не знайшлі тое, што нам трэба. Вось гэта таксама трэба будзе паспрабаваць. То бок, калі па нам шпуляюць з пісталета, кулі ператвараюцца на крывасісь. Не халер сабе. Ось, карацей, мы так добра парубалі іх. Бачым, што ў нас цяпер ёсць чаго стварыць руны. Мы можам наўпрост зараз стварыць сабе да халеры рун.
2, 3, 4. Няхай будзе 4. І зараз паглядзім, што мы можам прамацаваць. Рун у нас ужо 7. Мы ўжо амаль што адбілі тое, што вытрацілі на вось гэтую галіну, каб прамацаваць магчымасць стварэння рун. Колькі тут было? 1, 5, 9. Калі до канца гульні мы створым шонайменш 10 рун, то яно таго было варта. Так. Я хочу что-нибудь отсюль промацаваць. О, дарэчы, тут ж ёсць баявыя навыкі, якія я у мінулы раз нават не чапаў, таму што, ну, яны мне не трэба былі. А цяпер можна паглядзець. Напрыклад, вось... Адреналін. То бок, калі мы кагосьці забіваем, мы потым забіваем яшчэ хутчэй. Накапляем адреналін хутчэй. І... Multiple enemies. Ну, цікава. Можна было б паспрабаваць, калі б мы забівалі кагосьці уручную, але мы кожнага разу намагаемся забіваць з дапамогай пацукоў, адпаведна, яно нам не той, каб цікава. Ого! Калі мы кагосьці забіваем, яны дэзінтэгруюцца і ператвараюцца на кровасісь. Слухайце, цікава. А давайте прамацуем. А чаму не? У мяне ось неабходная колькасць менавіта зараз ёсць. Мне просто цікава, ці гэтыя кровасісі будуць нас кусаць ці не. Все, цяпер ідзем далей. Туташні амулет мы забралі. Можна ісці сюды. Тут у нас пакуль што нікога няма. А, тут зачынена. Холера. Так. Давайте глядзець, куды нам далей. Тут мы пройсці не можем, тому що тут у нас трошки заблокавано. А, слухайте. Тут гэтыя восы пабудавалі сваі вулі вакол гэтага сабака. Магчыма, калі мы ў мінулым яго спалім, мы разблокуем дверь. Давайте поглядим, ці спрацуе яна. О, слухайте, сапраўды спрацавала. Окей. Тады выбачаюся, тады вось той помнік, гэта не адзіны уплыў мінулага на сённяшні, якой можна зрабіць. Прыемна. Бачце, дзверы адчыненыя, і тут няма кровасісь. І тут код напісаны цалкам.
То бок мы маглі дазнацца яго цалкам адразу. Капец. Так, але я ведаю, што нас там чакаюць ваўкалакі. Што мы з імі будзем рабіць? Мы будзем захоўвацца, браць у рукі магчыма вось гэта. Так, я чую яшчэ кагосьці. Нагадваю, мы гуляем на найвышэйшым узроўні складанасці, таму калі хтосьці нас заўважыць і пачне кусаць за сраку, нам хутчэй за ўсё капец. О, тут штосьці гудзе. О, амулетик. Там у нас кровосісі я бачу. Тут я бачу усялякае прыгожа. Бачце, як яно прыгожа зарасло. Вы паглядзіце, як яно прыгожа зарасло. А ў мінулым яно будзе выглядаць зусім інакш, я вам скажу. Давайте. Тишей. Хоп. Бачце, дрэва зусім невялічкае, дэкаратыўнае нават. Тут усё прыгожае, усё асветленае. І вакол да халеры гвардаў. І нам з вами іх неяк трэба будзе забіць. Хе-хе-хе. Таму што ў нас злое праходжанне. Але спачатку мы пойдзем сюды. Пацучкі. Так, пацучкі будуць нас жерці? Здаецца мне, што будуць. Не трэба мяне жерці. У мінулым тутака у нас будзе стаяць 2 вартавых. І мы іх, вядома, будзем рэзаць. Сюды мы уціснемся? Не. Ці уціснемся? Уціснемся? Не, не уціснемся. Вось што у нас тут у мінулым. У мінулым у нас тут было да халеры вінішча. Все прыгоженькае. О! О! Што мы зараз зробім? Мы зробім ось так. Паставім сюды спін-разор. І такія оп. І давайте глядзець, як яно спрацуе. А куды яны падзеліся, алё? Мужики, вы дзе? Яны ж тут стаялі. Алё? Не халеры сабе яны. А, не, так это самое. А дзе? А куды? А як? Тут у нас знаходзіцца ліфт, у якім мы толькі што бачылі амулет. Мы зараз гэтых мужикоў заб'ем і будзем карыстацца гэтым ліфтом, каб здабыць амулет. Але ж дзе яны? Міна на месцы. Мужикоў няма. Незразумела. Сышлі, як я давярнуўся, так яны неяк хутка сышлі. Давайте схаваемся вось тутака.
Паглядзім. Was coming from here. Let's see. А, все ж таки тут така. I thought I saw someone right here. Let's check the place, just in case. Did I imagine that? No, I'm sure. Їх там два. Але чамусь їх не було бачно. Алло. Something moved. Pretty huh? А що ти там робиш? А чому ти туди залез? Алло? Strike at me then. Ти навошта туди полез? What are you waiting for? А, слухайте, гэта, дарэчы, выдатны момант, каб пераправерыць, ці працуе вось гэты амулетик. Дзе ён? Во-во. Давайте глядзець. Come on! Давай, шпуляй, шпуляй. Шпуляй, ці ў цябе кулі скончыліся. Штосьці не працуе, калі шчыра. Не, ну слухай, а ты навошта там стаіш? Шаноўны. І дзе твой сябра? О, наша здольнасць працуе. Калі мы кагосьці забіваем, гэты хтосьці ператвараецца на кровасісь. Кайфова. Павінна было адбыцца, ён павінен быў за мной пабегчы і вось на гэтую міну напароцца. Яна мусіла яго забіць. Халера. Так, дарэчы, наконт кровасісь. У нас тут ёсць вось гэткая трошкі праблема. Вось у гэтым сутарэнні затопленым нас чакае руна. Гэтую руну нам трэба здабыць з дапамогай ось гэтага да халеры вентыля. У мінулым тут ось адтуліна невялічкая, а ў сённяшнім яно выглядае трошкі інакш. Оба! У сённяшнім сюды можна залезці, дзякуючы таму, што там ось вентыль. Мы можам яго схапіць. А, не можам, пачакайце. Так, нам трэба вось туды. А як нам гэта слушным чынам зрабіць? Оба! Все. Вода сыходзіць. Ух! І тут мы маем руну. І набойчыкі.
Набойчыкі нам пакуль што не трэба. Чё, калі не памыляюся, тут больш нічога карыснага і няма. Можна вылазіць ось сюды. Так. Што яшчэ тут у нас цікавага? У нас тут цікавага, як я ўжо казаў, у ліфце ёсць амулет. З ліфтам, вядома, таксама ёсць праблема ў тым сэнсе, што ён на розным узроўні, ну то бок у сённяшнім ён увогуле не працуе, як і ўсё. А ў мінулым ён працуе, але нас будуць чакаць. Там не ўсё так проста будзе. Таму мы зараз лутаемся, заходзім сюды. І куды мы пойдзем? Няхай пойдзем ось сюды. Хоба! А ў сённяшнім ён на гэтым узроўні мы упалі ў яго. Гайл Recovery. Давайте паглядзім, што то за яно. Вось яно. А, мы ачуньваем пасля прызямлення з вышыні хутчэй. Ну, лухта насамрэч. Але няхай будзе. Хоп. Вось мы зноўку мінулым. Вось мы зноўку сённяшнім. Хоп. І зноўку мінулым. Ці прыедзе хтосьці да нас? А, нас там пачулі нас. Цікава, прыйдуць яны сюды? На найвышэйшым узроўні складанасці, магчыма, будуць праблемы, таму што, ну, яны больш актыўна перасоўваюцца. О, сапраўды ідуць. Ты паглядзі, ён мяне пачуў і пайшоў перавяраць, хто тут і што тут. Які скатыняка. Во, вось, бачыце, ён ходзіць тут такі. Все, больш не ходзіць. І мы з яго падбіраем майстар-ключ. Майстар-ключ, калі я не памыляюся, пры стэлс-праходжанні я не здабыў. І шмат якія пакойчыкі я таму не адчыніў. Але цяпер, дзякуючы таму, што мы нікаго не шкадуем і проста лазім рызаніну, мы зойдзем паўсюль. Так, што мы можам зрабіць? Дарэчы, мы можам зноў куды-ты паехаць, хуценька паставіць ось гэтак міну, і гэтая міна іх няблага парэжа. Мы можам ось наўпрост сюды паставіць міну. Слухайце, а калі мы будзем у радыусе дзейнасці гэтай міны, ці яна нас паб'е? Давайте захаваемся і паглядзім. Ось аб гэтай міне ідзе гаворка. Спружынная міна, якая выбухае тонкімі металічнымі ніткамі. Давайте спрабуем.
Алло. Алло. Не, ну вы ошалели? What's going on here? Заходьте. Заходьте сюди. Keep your eyes peeled. Nothing here. Я тут ака, дурные. I wonder what I'm dealing with. Алло. What? Wonder who that was. Двось я божухна. In the elevator. Мяне таксама парэзала. Ить. Так, ить. Трэба будзе зрабіць все тое ж самае, але перад прыходам сюды трэба будзе пераскочыць у мінулае. У сённяшняе, то бок. Робім тое ж самае. Be on your guard, right, boys? Nothing. Алло? What? Hey, who is? Не поспел. Трошки не поспел. Але план мне падабаецца. Просто сэнс гэтай міны ў тым, што яна захоплівае пэўны радыус. Таму ёсць сэнс у тым, што каб сабраць як мага больш іх у адным месцы, каб яны разам на гэтую міну патрапілі, і іх разнесла. Алло? What was that? Это я. О! Поспел. Мяне забіла, але не зусім. Ага. То бок там забіла толькі аднаго жаўжыка. Міна ў нас шматразовага выкарыстання. Мы яе прамацавалі. Ёсць праблема ў нашай прамацоўкі. Цяпер, дзякуючы вось нашым там усялякім звышнатуральным здольнасцям, усе тыя, каго мы забіваем, яны знікаюць. Яны дэзінтэгруюцца і ператвараюцца на кровасісь. Адпаведна, трупы знайсці ніхто не можа. І адпаведна цяпер яны не будуць збірацца ў адным месцы вакол трупа, як гэта было раней. Карацей, я зрабіў сабе хужэй гэтай прамацоўкай. Hey, who is? Show yourself. Ну, кагосьці забіла. No, they're stinging me. What? Hey,
Coward! Come fight face to What's face. going on here? Nothing here. Що їх там робиться? Тепер бігають вони сюди. Look everywhere. No luck. Be on your guard, right, boys? У нас тут є ще одна міна стоїть, тому її було б добре використати насамреч. I wonder who that was. Ну ти прийдеш сюди чи ні? Hello? Anybody? Don't. Ось зараз, коли яна будзе сюди заходзіць, там мусіць спрацаваць міна, якая была пастаўленая нашмат раней. Во, спрацавала. І... яна яшчэ стаіць. Якія ж халера ў нас шматразовыя міны. Высокая якасць. Цікава, ці застаўся хто-небудзь там яшчэ? Oh no! Don't let them bite you! Ох, колькі іх там. Іх там до халеры. Ну, няхай тут будзе, напрыклад, яшчэ вось гэткая халера. Алло? Шановныя. У сэнсе. Ты супакоіўся і... Nothing. Where is he, damn it? I'll search. Хе-хе-хе-хе. Ой, колькі іх там. Ретрит. Бяжым, бяжым сюды. Бяжым, бяжым. А куды яны пабеглі? Навошта яны пабеглі да ліфта? А ідзіце сюды. Тут у нас просто міна стаіць. О. А ў сэнсе яна прайшла. Ці гэтая міна ўжо выпрацаваная? Слухайце, я хачу ім туды гранату кінуць. Ці лепш не. Hey, where do you think you're going? Яны нас не знайшлі. Але мы кагосьці забілі ўсё ж такі гранатай. Хе-хе-хе-хе.
Гэтай халерай можна тэлепартавацца ім за спіны і забіваць ось гэтак. Насамрэч зусім імба здольнасць для злога праходжання. Я хутчэй за ўсё нават не буду вытрачаць все всялякія набойчыкі, а просто рабіць ось так. Просто заходзіць ім за спіну і рубаць. Стой. Ты... А, яшчэ ідуць. Яны нават не заўважаюць. Вось так ідзем за спіну, становімся за спіной. Хоба! Ён шо, з пісталета шпуляе па кровасісям? Сур'ёзна? Капец, што там робіцца, глядзіце, кровасісі рвуць нябожчыка. Мы з вами ў гэтым праходжанні уладары не толькі пацукова, яшчэ і кровасісь. Вы паглядзіце, што мы нарабілі, колькі іх тут. І яны, дарэчы, у тым ліку мяне будуць хапаць за сраку. Таму трэба часцей карыстацца снайперскім агнём, каб не надта набліжацца да гэтых самых, да сваіх ахвяр. Жах. Ну, ось такое у нас праходжанне. Жахлівае. Пацучына кровасісная. Так, колькі я ўжо разоў памацаў гэтую халеру. Шаноўныя, ці застаўся яшчэ хтосьці жывы? Так, набойчыкі нам ужо не лезуць у кішэньку. Добра. Алло. Жывыя ёсць? Не, жывыя 100% ёсць, таму што ўсялякія гварды ёсць на іншых паверхах. За дачку там іншая сітуацыя. У дачкі іншыя звышнатуральныя сілы, і вось гэткіх жахлівых насамрэч няма. У дачкі ёсць цікавыя здольнасці для маніпуляцый. Напрыклад, яна можа аб'ядноўваць. Там уся здольнасць называецца даміно. Ой. Колькі тут кровасісь. Дачка можа аб'ядноўваць людзей. Вось так пыл. Аб'яднала траіх, кагосьці аднаго усыпіла, і ўсе астатнія таксама заснулі. То бок эфект даміно, умоўна кажучы. Божух, наколькі тут гэтыя лухты. І там, дарэчы, зомбі ў нас ходзіць. І забіваць таксама можна, так. І больш таго... Шо ты там? Спакойна. І больш таго, у гэтую кагорту даміно можна дадаваць свайго дапельгенгера. То бок мы можам стварыць... Ось, глядзі, якая маніпуляцыя. Мы адзначылі 3 чалавекаў, адбеглі, схаваліся, выклікалі свайго дапельгенгера, яго таксама далучылі ў гэтае даміно, лупанулі яму па галаве, забілі, і тыя 3 чалавекі, якія засталіся дзесьці там далёка, яны таксама памерлі. То бок сістэма складаная, усялякіх камбінацый можна рабіць піпец колькі. Так.
Так, так, ну, вядома по-рознаму. Ну ты параўнай, бацька і дачка. Вядома, яны по-рознаму будуць усё рабіць. Да я не Хайден, не той, каб я Хайден. Спокойно. Спокойно, кровосись, я свой. Капец их тут. Вы поглядите, який кайфовый бассейн. Бацька навучыў дачку сваім прыёмам, але ён навучыў менавіта тое, што тычыцца фізічнага. А звышнатуральнае яно будуецца наўкол асабістасці, то бок што ў цябе ў душы, той будзе ўсё сярод асаблівых здольнасцей. Насамрэч, у дачкі таксама ёсць прышпільныя рэчы, напрыклад, ёсць так званая ценявая хада. Яна ператвараецца на штосьці незразумела невялічкае, такое прыземістае. Гэтае штосьці цяжка заўважыць, асабліва калі яно паўзе у ценю. І яно можа ось так з ценю выскокваць і літаральна рваць людзей на кавалкі. Амаль што без магчымасці гэтым людзям штосьці неяк паспець адказаць. Тут нікога не засталося? Так. А, у нас на другім паверсе зомбі. Я заўжды пра яго забываюся. На другі паверх, дарэчы, залезці піпец як лёгка, але пры першым праходжанні я дужа доўга з гэтым калупаўся. Вось як пралезці на другі паверх, калі не карыстацца мінулым. А насамрэч лёгка. Трэба залезці ось сюды. Ось так вот, хопа, і ўсё. Ты на другім паверсе. О, зомбяк, дарэчы. Мінус зомбяк. Я не ўпэўнены, што ён тут быў адзін, таму трэба ўсё ж такі асцярожней неяк перасоўвацца. Whatever happened seems to be centered at some focal point. Капец. Колькі тут кровасісь. Вось за гэтымі дзвярыма у нас сёння мы аніяк туды не можам пралезці, а ў мінулым тут будзе адбывацца тое, дзеля чаго мы сюды ўвогуле прыйшлі. Слухаць, яшчэ адзін зомбяк. Так, а ў мінулым у нас што тут робіцца? Ці ходзяць тут гварды? Ці мы ўсіх забілі? Слухайце, ёсць імавернасць, што мы ўжо ўсіх забілі. Ну, я тут... А, во! Хтосьці ходзіць. Хтосьці быў дастаткова далёка, каб не патрапіць у нашу мясарубку. Нашыя пацучкі ў гэтай місіі ўвогуле нічога не з'елі, таму што нам забаранілі карыстацца магіяй, адпаведна, пацучкоў тут няма.
Уяўляеш, Арыгана? Мы вось тут соўкаемся, пацучкоў няма. Мяса ёсць, пацучкоў няма. Дарма ты, мужик, без шалому. Хе-хе. Смачна нам есці. Вось, дарэчы, мапа, і тут адзначана, што штосьці ці то збіраліся будаваць, ці то пабудавалі нейкі дадатковыя памяшканні. Трэба будзе пашукаць. Таксама ў мінулым грошыкі. О, мы тут былі. Дзякуючы таму, што мы знайшлі мастер-кі, то бок універсальны ключ, перасоўвацца значна прасцей стала. Дарэчы, там у нас, здаецца, хтосьці ё. That looks like reinforced glass. Is there a break-in? Nothing of the sort. Халера. Renovating from the pistol. Гэты мужичок выглядае як цывільян. These rich choppers drive me nuts. Stilton just worries about Таму чапаць яго нельга. how he speaks and dresses. Always afraid of making some mistake. Socially speaking, that's no way to live. Not even comfortable in your own skin. I'll let you get back to it. У сэнсе, алё. Спокойно, мужик, спокойно. Спать. Не-не-не, не чапайте мужика. Не-не-не, не чапайте мужика. Не трэба яго забіваць. Бляха, кровосіс яго забілі. Ну шо ж вы такія ненажэрлівыя? Цябе я не заўважыў. Адпачывай. Захоўваць цывільянаў жывымі цяпер яшчэ больш складана стала. Ну, Арыгана, гэта не я вінаваты, ну. Хто ж ведаў, што нашая кровасісі аж вось так лютыя. Гэтыя дзверы зачыненыя. О! Не халеры сабе дзверы. А што ў нас у мінулым тутака у сённяшнім, то бок сённяшнім тут таксама зачынена. Давайте паглядзім, што тутака. Ну, спокойно. Зараз мы фактычна зачысцім усе памяшканні, пачнецца найцікавейшае. Мы будзем даставаць сэрца і шукаць тое, што нам трэба знайсці. Дарэчы, у мінулым мы ўжо ўсё знайшлі. Бачце? Няма ніякіх амулетаў, ніякіх рун. Я іх паклікаў, ну я іх паклікаў так. Не будзем акцэнтаваць на гэтым увагу. Не кажы нікому, Арыгана. А, во! Апошняе, што тут засталося, гэта вось гэтая руна. Дзверы, дарэчы, металічныя, то бок разбіць іх не атрымаецца. І сюды трэба знайсці ключ. А, яна заблакаваная. То бок яна не закрыта, а менавіта заблакаваная. Цікава. Тутака у нас яшчэ ходзіць зомбя. Трэба асцярожна.
Вось як трэба туды прайсці. Капец. І ось я сур'ёзна, нібыта па стэлсу тады праходзіў максімальна падрабязна, але як выявілася да халеры няўважліва, таму што вось гэтае я літаральна не бачыў, што можна туды выйсці, ось туды залезці. Жуда? Так, ну, з кровосісямі мы зараз паразмаўляем. Да божухна. Дякую. Шановний, спі. Ну що, полезли? Во, сюда литерально есть уваход. Просто уваход, заходь і бяры. А я там солкаўся і не зразумеў, як увайсці. Глядзіце, як прышпільна. Що тут у нас ёсць? Ну, сённяшні тут ні халеры няма, вядома. Просто таму, што ўсё паграбавалі. Ну гэта ўсё адно не лічыцца, таму што ў мінулым яно ўсё адно будзе зачынена. Слушна ж? Ну, ў мінулым яно, бачце, зачынена. То бок нам трэба сюды зайсці і дзесьці схавацца. Вось тут хутчэй за ўсё. Стэлс. А як іх забіць? Тут аж 3 вартавых. Трэба гэта неяк прыгожанька зладзіць. Як тут кайфово. Смачна ісці, дзякую. Барыс Джонсон. Ну, дарэчы, выглядае трошки падобна. Але ўсё ж таки не ён. Гэта жэўжык уладальнік мясцовых срэбных шахт, які падтрымаў не тых і паехаў дахам. Так, тут калі мы перанясемся, ён нас заўважыць. Паставім, мабыць, вось гэтую міну. Гэтую міну мы паставім... яна ў нас на 7 стаіць. То бок... Ось так. Ось так. Ось так. Ось і ўсё. 2 забіла мінай, 3 дабілі мы. Хопіць жэрці людзей. Насамрэч, вось гэтая здольнасць, якую мы прамацавалі, яна нам моцна спатрэбіцца ў будучым, таму што у нас ёсць амулет, які дазваляе нам аднаўляць ману, калі мы забіваем кровасісь. Все, карацей, у мінулым мы здабылі ўсё, што маглі. Давайте паглядзім, можа тут яшчэ што ёсць. Ну, прыгоженька. Грошыкі. А можа, якія не ведаю чарцяжы ё? Ну, конечно, не надо.
краме молока нема, ні халеры. Може, я закурю. Так, не проблема. У нас тут працягваюць адбывацца выхадныя усялякія травеньскія. У выніку менеджмент менавіта крамны трэба рабіць асцярожна. Слухайце, нейкі дзіўны фотаздымачак. Што гэта за фотаздымачак гэткі? Што яны тут фотаграфавалі? Вось як гэта зразумець? Кампазіцыя, ну, такая. І ўсё, здаецца, больш нічога няма. А хто тут храпака дае? Ты ж мёртвы. А, ці гэта з суседняга пакойчыку хтосьці. Слухай, ты храпіш, то я з суседняга пакойчыку цябе пачуў. Вершыкі. Все, здаецца, тутака мы ўсё, што маглі, ўсё... А, мы выкарысталі адзін гэты. Можна забраць. Нібыта ўсё. Захоўваемся і ідзем далей. Трэба пісьмена планаваць. Ну так, мы гэтак і робім. Часцей за ўсё, але гэтае... Яго трэба яшчэ сагласоўваць адно з адным. То бок запытвацца адно ў аднога. Спісы параўноўваць, так бы мовіць. У сэнсе, гэта таксама заблакаванае? Окей. Шо? Хто мяне заўважыў? Давайте глядзець. Мы тут усё зачысцілі? А, халера, мы тут, так бы мовіць, не ўсё зачысцілі. Давайте пераскочым ось сюды. Тут бяспечна ж? Здаецца, бяспечна. Трошки грошикаў знайшлі. І давайте паглядзім, як улезці туды. А, слухайце, а магчыма, гэта вось яно? Ці не, гэта не яно. Але магчыма, мы гэтак бліжэй будзем. Вітанкі, пацушкі. Слухайце, здаецца, я ў гэтай частцы маёнтка і не быў. Уа! Глядзіце, я хачу сабе гэткую карціну. Вы просто... Карацей, зараз мы тут зачысцім і будзем аглядаць усё. Мяне тут сапраўды не было. Мінулага разу я не знайшоў сюды праходу і таму не залутаў. А зараз мы з вами ўсё гэта залутаем. Ці ёсць тут вартавыя? Здаецца, няма. А, во, ёсць. А, во, аж два. З машинай
часу пипец як легко их забивать. Просто пипец як легко. Просто жух и розанина. И больше нема живых. В сенсі, тут є ще хтось живий? А, справді. Stilton's acting odd-like today. Where did you go? А, мы тут акабашся у гэтым садзе не пабілі ўсіх. Ну, няхай пакуль жывуць. Машина часу імба, факт. Адзіны яе мінус у тым, што канкрэтна тут, мы не можам пераскокваць куды заўгодна, а толькі ў пэўны момант мінулага. У той момант, калі ў гэтым маёнтку адбываўся рытуал. Так. Грошики. Кровосися. Сушеная кровосися продаецца за 5 монет. Каб вы ведалі. Вам гэтыя веды ў жыцці 100% спатрэбіцца. Дык вось. Я хачу вось гэткую карціну сабе на сцяну. Вы просто паглядзіце. Схематычная выява кровосісі з падрабязнасцямі, з павелічэннем. Кайфы. Кайфовый пакойчык. Мне тут падабаецца. Maybe I should flood Karnaca with killing fumes. Wrap this up quicker. Якія ж яны прыгоженькія. На цішотку бахнуть. Так само варыянт, так. Мне насамрэч, ну, вы калі бачылі мае малюначкі, вы ведаеце, што усялякая схематычна-ілюстратыўная мне дуже падабаецца. У мяне гэткіх ілюстрацый маіх мышабалукоў дастаткова да халеры. Костка. Бяром. Так, здаецца, у мінулым тут больш карыснага нічога не засталося. Давайте паглядзім, што ў сённяшнім тут така. А, ну сённяшняе просто моцна пабітае. Тут така нічога? Не, нічога. Оп, набойчики. Оп, ежа. Сюды можна залезці, навошта? Стелс. Трошки запозна для стелсу, але стелс. Давайте паглядзім, што у нас тут засталося ў сэнсе амулетаў усялякіх. Что, сур'ёзна? Застаўся адзін амулет? Не халеры сабе, мы эфектыўныя. Окей. Тады замацуем яго на будучае. Гэта той амулет, што ў нас там у столі прабітай. Заўсёды ёсць час да стелсу. Ну так. Эй, тут така у нас бассейн. А тут у нас кровосиси. Понеслась далей.
Холера. Холера. Тут така у нас цвіла і їжа і трошки монеток. Руді любить стелс так. Ох, божух, наколькі їх яшчэ тут така. Може гранату кинуть? А у нас гранат не той, каб засталося. О, слухайте. Нормалёво. Так. Тут така зачистили. Яшчэ застаўся гэты амулетик. А як да яго прайсці? Алло, шаноўныя, ёсць жывыя яшчэ? А, дарэчы, жывыя ёсць. Мы ж даведаліся, там каля басейну яшчэ ёсць некаторыя выжыўшыя. А тут така выжыўшых няма. Хоба. А далей што? О, гэта што? Чакайце. Не ўсё так проста. Іх яшчэ пасоўкаць трэба. Вось гэта прышпільна, ну то бок гэта ўплыў узроўня складанасці, таму што я памятаю, як я праходзіў на сярэднім узроўні, і на сярэднім узроўні гэта было выключна скокі. То бок я тут нічога не кранаў, просто праскочыў так хоп-хоп, пераскочыў мінулое і будучае, і ўсё спрацавала. А тут, бачце, яшчэ нейкія да халеры рычажкі. Опа! Вось. І ў сённяшнім мы тут бачым апошні амулет. Ай-яй-яй. Релокейшн нейкі. Ну калі ўжо у нас будзе пацучыны амулет, слухайце. Релокейшн. А, ну гэта зноў ж таки тычыцца нашай звышздольнасці па пераскокванню з тулава ў тулава. О, костка, трошки зброі. Няблага. Все, больше нічога. А, не. Яшчэ трошки ежы і набойчыкаў. Ну шо? Мы літаральна ўсё заграбастылі. Давялося рэгуляваць? Ну ось я гуляў за Эмілі, гуляў на сярэднім, праходзіў па максімальнаму стэлсу, я проста праскочыў. Ну то бок вось менавіта ў гэтым апошнім
месцы на гэтай жырандолі мне трэба было падскочыць, то бок у мінулым яно ніжэй, чым у сённяшнім. Таму я падскочыў, у гэты момант перасунуўся ў часе і патрапіў куды трэба. То бок на сярэднім узроўні складанасці я ўвогуле не карыстаўся гэтымі рычажкамі. Магчыма, варта было б, у сэнсе я б спрасціў сабе шлях. Але вось праігнараваў іх цалкам. Дарэчы, гэты пакойчык я не ўпэўнены, што мы злуталі. О, слухайце, давайте зробім прыгожа. Замест таго, каб проста скочыць туды, мы трошки больш прыгожа зробім. Вось гэтак. І не згубілі ў выніку аніводнай адзінкі здароўя. Ну шо, шаноўныя, як вы яшчэ А где твоя нага? А, гэта мусіць той, каго забіла гэтай самай гранатай. Трошки пробіраємося тут така. Так. Нічого корисного не бачу. Нічого каштоўнага не бачу. На жаль. Трошки ежи. Трошки грошикаў. Не, здаецца, больш нічога. А, вось ёсць. Штосьці ёсць. Так, ну гэта набойчыкі, яны нам ужо не лезуць. Тут мы ўжо ўсё, што трэба было, забралі. Карацей, можна ісці выконваць місію, я вам скажу. Вось адкуль ішла музыка. А, гэта галоўны ўваход. А, то бок вось там, за гэтымі дзвярыма, дарэчы, нас чакаюць яшчэ вартавыя, то бок пакуль што мы туды не пойдзем. Таму што я памятаю, там вартавыя, там ваўкадавы, адпаведна, нам туды пакуль што не трэба. Яшчэ трошки грошикаў. Не, ну ўсё ж таки прыгожы маёнтак. Так, карацей, пайшлі. Што нам зараз трэба зрабіць? Нам трэба пралезці неяк вось сюды. Гэтае вось сюды зачыненае. На код. Код можна, вядома, ламануць. Але замест гэтага мы зараз выйдзем у двор і дазнаемся гэты код. Я не ўпэўнены, дарэчы, ці дадуць нам забіць гэта Стинтона. Так, тут нас чакаюць варагі, трэба асцярожней. Вось вораг. Панікі няма. Всё добра. Што ён там шукаў? Дык там няма нічога.
Вунь там нас чакае жэўжук з камбінацыяй. О, а ў сённяшнім тут жывуць шматлікія кравасісі. І, дарэчы, у сённяшнім тут таксама ходзяць The і Grand гэта Guard was самае protecting Stilton back then. ваўкадавы тут ходзяць. Таму трэба асцярожней. Во-во-во, бачыце? Ходзіць сабе. Жывы пакуль. Так. Спокойно. Сюда ён не залезе. Але чуе скотыняка. Да божухна. Цып, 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 цып. Дзе яны там? Вока. Супер снайперский стрел. Что это за гуки? Шости сыпется. Ён, здаецца, тут быў не адзін. Таму трэба асцярожненька. Во. Ідэальна ў сраку выйшло. Нават уключылі булет гэты самы, булет тайм. Так, тут у нас праблемы з кровасісямі зноўку. Каб туды праскочыць, нам трэба збіць іх. Яшчэ адзін. Захоўваемся, бярэм пісталет. І ідзем разбірацца з кровасісямі. Не, ну вы паглядзіце, які фонтанчык. Тут шмат яны дзе сустракаюцца, і яны проста шыкоўныя. Так, тут больше нічога няма. Тут таксама больше нічога няма. Не доскочил. Так, а як отсюда вылезти-то? Оба. Дубль 2. О!
сэнсе зноўку не пачакайце. Я забыўся, што ў мяне насамрэч не прамацованая гэта самая скаканіна. То бок калі я тут бегаў за Элі, у мяне вось гэты пункт ось гэты пункт ужо быў прамацованы. А ў корву яно пакуль што не. А ось цяпер так. Я думаю, чаму яно не працуе. Вось чаму. Вось і ўсё. Цяпер мы мусім залезці ў мінулае і вось у гэтага жэўжыка адслухаць, ну то бок знайсці нататку з камбінацыяй. Вось туды трэба спусціцца. Захоўваемся. What has Brianna Ashworth gotten the Duke up to? All this talk of the void, such rubbish. Зараз мы That паспрабуем notebook яго contains забіць. Stilton's combination. One day young Luca will go too far. Нікога тут May I няма. live to see that day. Theo, forgive me. 6, 7, 0. No survivors is the surest way. О, Стінтона ми With Stilton застінтили. dead and getting cold, how will recent history be changed? Вітанки Яська. Закрылі гэтае пытанне. Цяпер трэба паглядзець, ці ёсць што тут палутаць. Ну тут грошыкі ёсць насамрэч. З іншага боку тут да халеры гвардаў высокага ўзроўню. Вось яны ходзяць. Яны яшчэ не ведаюць, што мы... не заважылі. Праз тое, што ўсе забітыя намі людзі знікаюць. О, ён прыйшоў такі. А дзе? А дзе начальнік? А што тут здарылася? І пайшоў сабе. А калі я цябе запусціў? Ён ж не працаваў. Слухайце, ён ж не працаваў. Чаму ён зараз працуе? Ну, я не супраць насамрэч. Просто неяк дзіўна. Пачакайце. Мы зараз дзе? Слухайце, паглядзіце. Лакацыя ж моцна адрозніваецца ад таго, што было. Яно заросшае усялякім прыгожанькім чырвоным замест пылу та іншага усялякага непрыемнага. То бок, забіўшы яго, мы аж вось так моцна змянілі мінулае? Ці як? Ці што? Вітанкі. Давайте паспрабуем яшчэ раз. Ну, дык мы ж вось тут прабягалі, забіваючы кровасісь. І тут ні халеры не было, а зараз паглядзіце, як прыгоженька. То бок гэтак атрымалася выключна дзякуючы таму, што мы забілі кровасісь. То бок яны знішчаюць да халеры гэтую самую экасферу. Прышпільна. Анамалія? Ну, магчыма. Хутчэй за ўсё, штосьці анамальна тут 100% ёсць.
Вау! Вау! А вось гэта сапраўды цікава. Вы памятаеце, у якім стане быў гэты маёнтак, калі мы тут вэндаліся? Заросшы, цвілы і засыпаны пылам. А паглядзіце, што зараз тут. Праз тое, што мы ў мінулым забілі з Сінтана, і тут усё цяпер інакш. Цяпер вось тут вісела нататка пра тое, што маёнтак прадаецца. І ён цяпер амаль што не пашкоджаны. Пачакайце. Не, гэта не змянілася, але маёнтак змяніўся катэгарычным чынам. І нават новыя рэчы з'явіліся, і некаторыя зніклі. Вось гэта кайфова. Вось гэта паварот, якога я піпец як не чакаў, які мне піпец як падабаецца. То бок ён там адкінуўся, дзякуючы нашай дапамозе, і яго маёмасць намагаюцца распрадаць. Яно не пабітае, не цвілое, не разбурнае, яно вось усё як музей. На ўсім ляжаць нейкія нататкі. Вау. Не, лагічна, так? Але я не чакаў, што... Ну, то бок, я спадзяваўся, што будуць некаторыя змены, але я не чакаў, што змены будуць аж вось такія катэгарычныя. А тут аж піпец як катэгарычна ўсё. Дякую. Kamatsu Primushaya, Jarish Tosi Salonaya. Вось за гэта мая павага. Гэты ўзровень сапраўды быў таго варты. Зараз нам трэба... То бок, глядзіце, якая халера. На адной лакацыі у нас 3 варыянта маёнтка. І ўсе 3 варыянты трэба злутаць. Ось, бачыце, тут іх пакуюць, тое, што распрадалася, і дасылаюць туды, куды трэба. Капец. Нечакана і кайфова. Сюды ўсё яшчэ можна залезці? Не, нельга. Што у нас у сутарэнні? Рыбка ляжыць. А як тут рыбка ляжыць столькі часу? Капец, все по-іншаму.
кайфова. Вось гэты момант дуже кайфовы. І фактычна гэта будзе, мабыць, адзіны момант, які сапраўды выпальваецца ў памяці, таму што з першай гульні серыі Dishonored я шмат чаго магу згадаць, нейкіх сітуацый, якія улезлі ў памяць надоўга. А тут вось магчыма толькі гэта будзе. Але яно сапраўды кайфовае. О! Цікава. А ў мінулым мы сюды не зазіралі. Ого! Якія сакрэтныя хады. Мы штосьці выключылі. А, блин. Пролазим ось так. Перасовываемся. Пролазим сюды. И тут у нас что? Что это за место? А, ну тут некие башти. Набойчики и монеточки. Поднимись, ты божухна. І сюды можна пролезці выключна у гэтай трэцяй версіі маёнтка. Таму што папярэдняй версіі сённяшняга вось гэтая частка будынка заваленая пылам. Не, ну кайфуй, кайфуй. Не чакаў, што яны зробяць аж 3 версіі. Тутака у нас, бачце, апошні выжыўшы гвард. 1 ці 2? Один, хутчэй за ўсё. Давайте захаваемся і даб'ем. Таму што ну колькі ўжо можна пакутаваць. Куды яна пайшла? А дзе ты? А, во. Мінус голова. А, там у басейне яшчэ ёсць трошки чалавек размаўляе сабе. Так, що у нас тут? Трошки грошикаў. Тут нічого каштоўнага. Тут прыгоженька. Ну, блин. Як тут утульна зроблена-то, божухна, вы паглядзіце. То бок гэта у нас невялічкі парк роўна ў цэнтры маёнтка. І тут ось гэткія крэслы, куфалі, тьфу, куфалі. Карацей, піпец, як утульна зроблена.
гэта мы адключылі гэтую электрычную халеру. То добра. Давайте захаваемся і нарэшце скончым гэтую місію. Як там было? 6-7-0? Таму што пакуль мы швэндаліся, я паспеў ужо забыць. Шесть... 7-0. Во. Карацей, навошта мы ўсё гэта рабілі? Менавіта вось у гэты момант мінулага адбываецца рытуал, дзякуючы якому наш вораг, Дэлайла, ператворыцца на бессмяротную. І зараз мы дазнаемся, якім чынам яна гэта зрабіла. Maybe the overseers are right for wanting to burn this place to the ground. It's time to begin. Where's Stilton? I should never have kept him on just because he and my father were close. What we're about to attempt has never been done. It's beyond my understanding, and certainly beyond yours. If anyone has any doubts, set them aside now. This defies rational understanding. It's the frayed edge where natural philosophy crosses over into something else. Yes, I can feel it. We risk madness. All of you, Delilah is your rightful empress. You owe her this. Delilah's stronger than before. The Duke and I have heard her voice, whispering to us. And now it's time. So take your positions. Гэтага мы забілі, гэтага забілі. З вось гэтай кампаніі застаўся толькі Дзюк, дарэчы. Калі бессмяротную пагрызуць пацучкі, яны зробяцца бессмяротнымі? Не, просто бессмяротная ператворыцца на небессмяротную. Таму што пацучкі знішчаюць піпец як. І зараз мы пабачым гэты самы рытуал, які ператворыць яе на бессмяротную. Focus on the void behind the world. You can feel her power, can't you? By the stars. This is more exciting than any orgy I've ever attended. Do it now! Returned from the cold, from forever. She lives. How curious. It seems to have worked. My spirit is safe now, inside this thing. Luca, you must lock it away. I thought we'd lost you. Brianna, Luca, I will never abandon you. Wait, you are hidden, but I know who you are. Я тутака так. I know when you are. Я тутака. You've come to watch me return, and someday I'll come for you. Ну заходь. Карацей, що яна зрабіла? Яна Beyond the world is strange. сваю душу Never understand all I've seen. выняла, пасадзіла вось у гэтую халеру, схавала яе, і ў выніку тулава Exciting than any orgy без I've душы ever attended. стала бессмяротнай. І вось гэткі дурацкі рытуал, ён застаўся у гісторыі, застыўшы вось гэткім чынам. Мы яго зараз назіраем. How curious. It seems to have worked. Вось гэты жэўжык, вось гэты, ён захоўвае яе душу. І наша наступная місія будзе ў тым, каб уварвацца да яго, зноў ж такі ўсіх парэзаць, пасля чаго ўзяць тую душу і ўжо потым гэтую душу усандаліць на месца. Паставіць на месца, каб яе, Дэлайлу, можна было проста забіць. Яблычак.
Так, що у нас на другім паверсе? Божух, наглядзіце, якая прыгажосць. Гэта мы ўжо зноўку ў наш сучасны час у трэцяй версіі маёнтка. Колькі на аукцыёне коштуе гэтая вось халера, я хачу. General Plan, як ты завесся? Из Джесамин, то бок гэты карабель названы ў гонар папярэдняй імператрыцы, якую звалі Джесамин. Дарэчы, гэткая версія маёнтка мне падабаецца найбольш. Тады, калі тут усё было забіта кровасісямі, ну, было прышпільна, але надта разбурана, надта сапсавана. А цяпер яно вось такое закінутае, трошки прысыпанае пылам, але атмасфернае. Тут ж нічога больш няма. Аніякіх амулетаў, аніякіх рунаў. Было б прышпільна, калі б яшчэ і ў трэцяй версіі маёнтка схавалі які амулетик. Але мы ўжо все забралі, што можна было забраць. Капец. Дарэчы, нам трэба будзе зараз яшчэ зазірнуць, паглядзець на той пакойчык, у які мы пачыналі. Так ён тутака, толькі ніжэй. Там, дзе на пачатку місіі сядзеў гэты Стинтон. Не, ну вы уяўляеце, якая гэта перашкода для 100% праходжання, таму што, каб сабраць усе грошыкі, нам трэба кожную тумбачку тройчы агледзець. Уяўляеце? Тройчы. А монеткі тут дробныя, іх не заўважыць піпец як лёгка. Вось зараз будзе скончвацца місія, вы паглядзіце, колькі там мы не знайшлі. Я ўпэўнены, што мы зноўку ледзь наблізіліся да 60% грошыкаў. Вы паглядзіце, які утульны гальюн, у якім чамусьці ляжаць набойчыкі. Кайфовенько у вас тут. Все, больше ничего. Так, тут я был. Во. Яшчэ дротик. Шуфлятки не отчиняются. Тут мы были. Сюда еще не заходили. День добрый. Все пригоженько, все на своих местах. Новый лут. Кожную тумбочку тройчы, капец. Яшчэ і на палічках уся усялякая ляжыць. Тут така нічога, здаецца, нічога. Яшчэ монеткі, божухна. Жуда? Ой, аж. Капец. Что я вам скажу? То есть, нягледзячы на тое, что у нас забрали тутака усе наши суперздольности, капец, якая кайфовая миссия. Пусто. Пусто. Тутака таксама, бачце, адчынена. Гэта той сейф, які мы залуталі. Хутчэй за ўсё тут ні халеры не будзе, таму што мы залуталі. Але ж не, вы паглядзіце, тут усё ж такі ёсць. Да халеры чаго?
Капец. О. Моя павага. Вось я сварыўся на гульню, але вось за гэтую місію моя павага. Гэта зроблена люта якасна. Ну, то бок мінусы, якія я распавядаў, паходу яны, вядома, нікуды не падзеліся, але вось гэты момант з 3 халера варыянтамі тут я ухваляю. Вось у гэтым пакойчыку на пачатку місіі сядзеў Стинтон. А, ну тут, бачце, праводзілі аукцыён. Тут праводзіўся аукцыён. Таму, хутчэй за ўсё, налічкі тут не будзе. Але мы ўсё адно паглядзім. А, паглядзіце, яшчэ і ўсіх матылёў паасобку распрадаваць. Ні халеры сабе, у іх тут сістэма. Сур'ёзна, сур'ёзна. Яшчэ монеткі. Адпусці мяне, маёнтак. Все, здаецца, ўсё даследавалі. А, і вось гэта той дадатковы пакойчык, які будаваўся. Я думаў, што гэта за маёнтак, які ў ім сэнс, калі ні ў той, ні ў той версіі яго не было. Але ж ён ёсць у гэтай версіі. Тут, так, бачце, зладзілі гэты самы більярд. Ці не, ці гэта не тут. Чакайце. Ён, здаецца, быў на другім паверсе. Яго збіраліся зрабіць вось у гэтай сцяне. Не, ўсё ж такі той незразумелы пакойчык так і застаўся незразумелым. Ці? Слухайце, ёсць імавернасць, што тут будзе 4 версіі маёнтка. А я не здзіўлюся? Ну, то бок, мы проста забілі Стинтона. Магчыма, з ім можна зрабіць яшчэ штосьці. Дзякуючы гэтаму яшчэ нейкім чынам змяніць сённяшні. Тут так ўсё перастаўлена, перабудована. Яно ўсё было інакш, а цяпер вось так. Яшчэ набойчыкі, яшчэ ежа і манеткі. Кайфы. А, дарэчы, яшчэ пакойчык вунь той, які быў заблакаваны. Памятаеце, давайте зазірнем у яго. О, яшчэ грошыкі. Божа. Во-во. А? А тут така у нас што? Чамусьці гэты пакойчык быў заблакаваны? Што у нас тут схавалі? Здаецца, нічога. А вось тут у нас была гэтая студыя. Гэта здымачная, і тут у нас шашлыкі.
Эй, поели шашлыки подсушенные. Фінансавая пастка. Ну, блин. У гэткую пастку не шкада і патрапіць. Таму што, ну... Мушу адзначыць, калі трэба адзначыць, сапраўды якасна зроблена. Вось і я б на іх месцы дзесьці тут схаваў яшчэ блюпрынт які-небудзь. Але не схована, але не бачу. Яшчэ грошыкі. Мы ў 3 варыянтах рэальнасці налуталі грошыкаў. Гэта ж піпец? А што гэта за... А што гэта за... А як цябе пасунуць? Гэта ж... Бачыце, гэта шафа на калёсах. Адпаведна, там штось схавана? Ды не. Во, ось яно сюды выходзіць. Нічога там не можа быць схаваным. Хух! Шикоўна. Шикоўна. Максімальным чынам ухваляю. Мінулае мы ўсё ж такі не той каб надта змянілі, то бок тое, што здарылася, яно здарылася, але маёнтак ператварыўся на штосьці зусім іншае. Паглядзім, магчыма, змяніўся, дарэчы, не толькі маёнтак, а яшчэ і сам дістык. Вітанкі. Very edges of the void. But this one is special. It's the place where my throat was cut 4,000 years ago. This is where my life ended and where it began again. It's where they made me. This part of the void feels older. Тут нам распавядаюць гісторыю гэтага вось да халеры Бога. Right up until the end. I thought I'd find a way to escape. I fought, but the wounds only cut my skin, so I went limp. And then the knife touched my throat, and I knew I'd waited too long. Мінулае не змянілі, але піпец іх палаталі. Now you know Delilah's secret. At the end of her days, she drifted to the void and should have been lost forever. But her will and cunning are second to none. She found this place, the island in the void where I became what I am. It changed her, and she discovered a way to draw from it, tapping into the power here. Delilah is a part of me now, and I don't like it. You have to give Delilah credit. She tore out a piece of herself and hid it away, inside a thing made of bones. She's made herself immortal. If you want to kill Delilah, you're going to have to find her spirit and give it back to her. Reaching it won't be easy, but what comes after that might be the hardest thing you will ever have to do. Да, зробім, не хвалюйся. The world is full of secrets.
Будзе цікава, калі забойства Стінтана яшчэ паўплывае на лёс менавіта раёна. All right, back to the skiff. Sokolov should be waiting. А, нас ужо не пускаюць. На жаль, нас ужо не пускаюць, каб паглядзець, што там змянілася ці не змянілася. I'm going to bleed out your son and send him into the grave after you. А, я забыўся. Я ўжо забыўся, што ў мяне ёсць звыжздольнасці. Так у нас тут не той каб стелс, у нас жорсткі стелс. То бок, глядзі, я хаваюся за кутом, хрупаю сухаром. Яны такі ідуць праверыць, а што там такое хрупаціць. І я іх хопа пад сукамі забіваю. Все продумано. Так. Ці ёсць тут жывыя? То бок я тут усіх забіў, калі сюды ішоў. Але, магчыма, яшчэ хтосьці прыйшоў свежы. Дзень добры. Як вашыя справы? Добрага вам дня. Не, все мертвые. Хе-хе. Антоха, поехали отсюда. Гэты маёнтак літаральна вынуў з мяне душу. You're back. That was quick. Are you ready to leave? Так. The dust is wreaking havoc on my throat. Yes, I paid a Час visit to Bernard статистики. Paolo, and I've been to Aramis Stilton's house. We can go. Ну, нейкім чынам у нас атрымалася забіць толькі аднаго цывіліана. Я, дарэчы, не ведаю, як менавіта ён памёр, таму што, здаецца, я ж там все чыстенька зрабіў. А, там ж аднаго жэўжыка загрызлі кровасісе, дакладна. Халера, сапсаваў статыстыку. Вось як я казаў, глядзіце, нягледзячы на тое, што мы залуталі 3 версіі маёнтка, мы знайшлі толькі 2/3. Пачакайце, а чаму нам пішацца, што мы не знайшлі нейкі амулет? А які амулет мы не знайшлі? Пачакайце. Той самы амулет. Аргана? Ты гэта самае, ты. Так, пачакайце. Не, гэтак яно не працуе. Я там захаваўся на выхадзе. І зараз мы вернемся. Auto Quick Save. Во, вось тут такая, я захаваўся. Яшчэ пару мультысветаў не патрапілі. Не, у мяне ёсць адна ідэя, магчыма, ёсць амулет вось у тым двары, які дальні, там, дзе мы падслухвалі. І, магчыма, у мінулым у гэтым дворыку штосьці схаваны ёсць. Але калі раптам выявіцца, што там ні халеры няма, гэта значыць, што 100% у нас ёсць яшчэ адна версія маёнтка. Ось зараз тутака няма ні халеры.
Бачце, метка толькі адна, толькі... А, пачакайце, гэта ў нас машына часу. Вось. Вось сэрца, якое падсвечвае нам амулеты і руны. Нічога няма. Цяпер мы ідзем на вось гэты дворык. Не, так нават калі б там была шафа на колах, мы б усё адно пабачылі, нам бы сэрца вось гэтае распавяло б. Што тут штосьці ёсць схаванае. Не, ну слухайце, тут ні халер няма. То бок няма сумневаў, сапраўды. Тут ёсць яшчэ адна варыяцыя маёнтка. Жосць. Не глядзі на мяне. Ну гэта капец. Ну окей. Сэрца працуе на якой заўгодна адлегласці. То бок яно адлегласць уплывае. Калі штосьці дужа далёка, то вось гэтая метка таго, што яна ёсць, яна такая ледзь заўважная, празрыстая, але яна ўсё адно ёсць. Яна ўсё адно у любым выпадку ёсць. Ну гэта капец. Давайте яшчэ раз паглядзім на мінулае. Ну вось, мінулае. У мінулым мы залуталі ўсё, і нават раней, чым у сённяшнім, дарэчы, шашлык. Таму што тут яго было няшмат. Дзень добры, пані. Пані жывая. Не дурыце мне галаву. Ну, нічога няма. Бачце, аніякіх метак па краях экрану. То бок гэта мы кагосьці мусілі забіць. Таму што на папярэдняй місіі, там дзе мы швэндаліся па пыльнаму раёну, аж 3 амулеты былі схаваныя ўнутры Паўла. Памятаеце Паўлу? Паўлу гэта жэўжык, які крымінальны аўтарытэт, які моцна быў звязаны з калдунствамі. І з яго тулава мы знялі 3 амулеты. То бок, і гэтыя амулеты, якія былі на ім, яны не адзначаліся сэрцам. То бок, та ж самая халера. Магчыма, на кімсьці яшчэ быў гэты амулет. Яшчэ адзін. Але ж мы там усіх забілі. Ох, цяжкае пытанне, цяжкае. Так, ну гэтае мы ўжо бачылі. Так.
crumbling island at the very edges of the void. But this one is special. It's the place where my throat was cut 4,000 years ago. This is where my life ended, and where it began again. It's where they made me. This part of the void feels older. Until the end, I thought I'd find a way to escape. I fought, but the ropes only cut my skin, so I went limp. And then the knife touched my throat, and I knew I'd waited too long. The blood ran out, and I became a god. Now you know Delilah's secret. At the end of her days, she drifted through the void and should have been lost forever. But her will and cunning are second to none. She found this place, the island in the void where I became what I am. It changed her, and she discovered a way to draw from it, tapping into the power here. Delilah is a part of me now, and I don't like it. You have to give Delilah credit. She tore out a piece of herself and Гепатия, hid it away. Жиндаш, Something made of bones. Ведьмарка, не пам'ятаю її ім'я, і Дюк, якого ми наступний раз навідаємо. You're going to have to find her spirit and give it back to her. Reaching it won't be easy, І Делайла. but what comes after that might be the hardest thing you will ever have to do. Дуже цікаво, до речі, як буде виглядати фінальна місія, тому що підчас звичайних місій там є варіанти, а ось фінальна місія завжди буде відрізнюватися в залежності від того, який ми шлях обрали. Тому фінальну місію чекаю дуже, насамперед, цікаво. All right, back to the skiff. Sokolov should be waiting. Що? Так. В сенсі схованка, воно там лежить. Я ж тобі казав, я набуду котлети курині. Це було холера веде кілька часу тому. В сенсі. Ні, так гэта ж крамныя бургеры. Бургерныя котлеты. Yes, I paid a visit to Byrne and То бок яны захоўваюцца да I've халер been to часу. Aramis Stilton's house. We can go. Разбяромся. Так, яшчэ раз глядзім статыстыку. Ну, вось бачыце, нейкі адзін амулет не знайшлі. Капец. Я трошки расчараваны. Сабой, вядома. Duke Luca Abel tore down the old palace in Karnaca and built himself a new one, a monument to his ego. Whether he knows it's coming or not, I'm here to exact vengeance for everything he's done to me, my family, and the place of my birth. I'm going to show him what happens to those who threaten the Empress. After tonight, the Duke will either be dead or deposed, depending on how this plays out. Гэта же Get уже inside, take care of the Duke, and find a way to steal Delilah's soul. які захоўвае душу Делайлы. Мы зараз пойдзем туды, всіх выражам, забярэм тую душу, і ўсё будзе добра. О, бачыце, яшчэ адзін. This is my last night. Soon I'll dissolve into the great nothing. You deserve peace, my love. I've stayed too long. Стражы. Ну гэта літаральна яны. Толькі не некалькі, а адзін. You will very soon. Бачыце, яшчэ адзін трофей.
Дзень добры. believe it's taken this long for someone to go after the Duke. Пацукоў робіцца ўсё больш і больш. Living in a palace and sucking the marrow out of the same people who built it. Ёсць што залутаць свежае, з неї, здаецца, няма. Што сёння на абед? Нічога цікавага. Тут усё яшчэ зачынена. Шо вы, як вы? Are you ready for this? I've broken into palaces before. They're made to keep out armies. Stopping one man with hatred in his heart is another story altogether. Killing off Duke Abel is only part of the puzzle. You've also got to find whatever it is he's keeping for Delilah. You were cryptic about what you gleaned from visiting the Dust District, which is fine. The world is better with a hint of mystery. But once you're inside the Grand Palace, whatever you do could affect things in Karnaca for years to come. Remember that. Everyone who crosses my path on the way to Duke Abel is going to regret it. They all deserve to bleed. Нам дали мапу ад наступнай місіі. Тут такая що цікаве. Now we're going after the one who started it all. The Duke himself. Зараз ми дзюку наваляємо. Як тут у нас справи? Все ворушиться. Рухавік рушиться, пацуки бігають, все як треба. Так, спочатку, як і завжди, у нас буде пригород. А вже потім палац. День добрий. Ready to visit the Duke? Так. We should head out. At the palace, the Duke has a look-alike body double, meant to confuse assassins. A friend of mine washes the linens and said the double is a smoker, if that helps. Maybe you can talk to him. She says he's a nice guy. What a shitty job, pretending to be a tyrant like Duke Luca Abel. Why don't they just overthrow him? He's got an army, control of the mines, and he's had your support from the capital. At the Duke's parties, people carve up the country while eating boiled crab. There were parties like that in Dunwall. Toadies sucking up to Emily made me want to be back on the streets in Serkonos. You're forgetting what that's like. I watched those party lights from the roof of the abandoned butcher shop where I slept, in the flooded district. I know you struggled. After years at court, I'm a nobody again. But what I've seen here will stay with me when I return to Dunwall Tower. Being in Karnaca again has given me perspective. Good. After you've eliminated the Duke, find what he's holding for Delilah and take it. When you're finished, I'll pick you up in the skiff. Окей. Зараз нам знову треба буде призвичаюватися до користання звичнатуральними силами. Тому що я вже відвик від їх. Опа-на.
Грошики, грошики. Так. Я шчыра кажучы, нават не памятаю, дзе мы. Ці ёсць у нас мапа гэтага месца? Здаецца, няма. Але ж вы паглядзіце, як прыгоженька. Мы зараз ідзем вунь туды. У палац ладзіць, вядома, рэзаніну. Ага. І у нас тут да халеры ўсяго ўсяляка. А, я памятаю гэтых жэўжыкаў. Гэта ось зараз будзе адзіны блэк-маркет, які я ў папярэднім праходжанні аблутаў. Таму што гэта тут піпец як проста робіцца. Interesting getup you have there, covering your face. Так. Тамака у нас дастаткова складаная сістэма абароны. З чаго яна складаецца? Па-першае, брама. Вось, брама да Гранд-палацу. І па-другое, тутака у нас, бачыце, вежа. Надзіральная вежа, якая туды-сюды паварочваецца вось гэткім чынам, шукаючы нас. Усё гэта абысці будзе складана. Але мы паспрабуем. Вось, дарэчы, зараз я мушу заўважыць, што наш тэлепорт трошкі слабейшы за гэтую самую, за здольнасць нашай дачкі. За гэтым дрэвам не бачна нас. Але калі мы выходзім ці туды, ці праваруч, ці леваруч, гэтая вежа нас будзе заўважаць. Так. Дарэчы, я не памятаю гэтых нябожчыкаў. Магчыма, гэта таксама ўплыў нашай да халеры нашага стылю праходжання. Калі мы праходзім на высокім хаосе, то і сусвет ён робіцца больш хаатычным. Халер, як я не даскочыў? Сур'ёзна? Нам трэба заскочыць туды, каб адключыць электрычнасць ось на гэтых рэйках. Таксама нам трэба будзе заскочыць на вежу, каб, дарэчы, захавацца, сапраўды. Дзякую, дзякую. Пусть я ўжо даўно не захоўваўся. Яна ўсё даволі пільная, таму трэба асцярожна. Оп, все, нас не бачыць. Ось гэты пакойчык я памятаю. Гэта пакойчык не той, каб надта чымсьці завалены, але тут... Мужик, ты шо?
What's going on? And the void was that noise. Во, ось гэта спрацавала расцяжка. Мушу адзначыць. Праз тое, што павысіўся ўзровень складанасці, тут стала больш варагоў. Боляча. Time to die, old man. Come back here. Ну, адрозненні ёсць. Мне гэта падабаецца. То бок, калі я сюды заскокваў на сярэднім узроўні складанасці, тут было некалькі расцяжак. Я іх абяззброіў і без ніякіх праблем прайшоў, куды мне трэба было прайсці. А тут, бачце, на роўным месцы да халеры усялякіх жэўжыкаў выбегла. А як яны сюды ўвогуле залезлі? Дзе яны чакалі? Вось тут раней былі музыканты. Тут музыкі былі трэці гурт. Ну, то бок не трэці гурт, а той жа гурт і трэцяя сустрэча нас з імі. То бок, калі праходзіць на высокім хасе, то атрымаць ачыўку за той, каб знайсці тройчы іх, нельга. Цікава. Дзень добры. Гэта што было? Адкуль яно вылезла? То бок без жартаў, калі я тут быў, па-першае, на нізкім узроўні хаосу, па-другое, на сярэднім узроўні складанасці, тут просто стаялі гараджане, тут былі музыкі, усё было добра. Я спачатку нерваваўся, потым, як выявілася, тут усё окей. Просто прайшоў да крамы. А тут, бачце, ну, інакш. Вау! Паглядзіце, колькі ў нас усяго. Гэта ўсё блюпрынты, якія вось у гэтым выпадку не той, каб блю. Яны ўсе залатыя, таму што гэта мастерпіс, то бок супер-пупер паляпшэнні. Давайте глядзець. Let's see. I have some upgrade plans for your gear. The same nightmare again last night. Ого! I wish I could leave this city. Можна адзначыць 3 ахвяры і забіць іх адным баўтом. Кайфова. Бяром. Вось гэта цікава. Вось гэта мне падабаецца. Яшчэ можна трошки палепшыць наш пісталет. Так, можна палепшыць нашыя міны, каб яны даўжэй працавалі. Глядзіце, каб дайсці да мастерпісу, трэба вось гэта ўсё закрыць, не халеры сабе. Окей, дамовіліся. І цяпер нам проста не хопіць грошыкаў, так?
Maybe try my luck at dice. А що тут у нас есть? У нас тут снайперский прицел есть на пистолет. Ці разрывная куля. Для снайпингу насамрэч у нас есть да халеры арбалет, а няхай пистолет у нас будзе разрывны. О! Мне падабаецца. Дарэчы, што у нас тут таке? Можна набраць гэтага The ўсяго. prices reflect the exquisite quality of the items offered. Нататачка. Що за нататачка? А, то бок прасцейшы спосаб патрапіць Karnaka could be her summer residence. да гэтага самага, да Come палацу. back soon, if I'm still around. Давайте паглядзім сюды. Hold Aim Lock Targets. Трэба будзе паспрабаваць. Вы паглядзіце, ён нават выглядае цяпер больш салідна. Мы яго палепшылі, ён такі нейкі наварочаны цяпер. Мне падабаецца. Тут така у нас руны ляжаць. Дзень добрый. You're back at the heart of your homeland. A bigger, better palace than the one you sailed away from so long ago. Feeling nostalgic? Will you ever be comfortable in Dunwall again? Assuming you make it back? You've seen the suffering here, the decay, but, dear Corvo, would you even have lifted a finger if the Duke hadn't put Emily in harm's way? Be honest now. In any case, I know what you're after. The heart you carry can only hold one spirit at a time. So, if you want to walk out with a piece of Delilah, you better be ready to leave something behind. Окей. Так, тут кому все забрали. І вось у нас тут така вітанки жевжики. Тут така стоїть. I got the code, but it's back on the boat. No exceptions. Either you have the code or I assume something's off. My boss's orders. Карацей, гэта кантрабандыстка, якая забылася на гэта самае, на код, каб прайсці у краму і аддаць тавар. Код гэты на тым чаўне, які мы на пачатку бачылі. Зараз мы стыбрым все, што трэба. Гэта што выбухнула? А що тут вибухнуло, алло? Мы скралі ў яе ключики. Зараз мы на гэты човень вернемся, заберем код, ну, у сэнсе, там выраз нейкі, які трэба сказаць у дзверы, каб табе дзверы адчыніліся. Ага, сюда нельга прайсці. Але можна прайсці пацучыным шляхам. Давайте паспрабуем. Ёсць тут пацукі? О, ёсць пацукі. Мы ператварыліся на пацука. Let's see what you've got. The boy, give me luck. You
Хоп, пройшли. Так. Що у нас тут яшчэ? Яшчэ руна. Яшчэ тут далі побач амулет чорны. Яшчэ там далёка побач. Далёка не побач амулет. А гэта у нас бандзюганы, калі не памыляюся, таму трэба асцярожней. Захоўваемся. Your face is covered. The Grand Guard won't like that. Дзякую за шашлыкі, хлопцы. We're playing dice tonight. You in? Sure. Good to me. Не-не-не-не-не-не-не. Вось так. Ага. Спокойно. Не трэба мяне кусаць, не трэба. Во. Лефіафан Брес. Карацей, гэта нам дазволіць здыхаць у гэтым самым пад вадой даўжэй. Ну, то бок не дыхаць, а проста прытрымацца даўжэй. Гэта ўсё яшчэ не тое амулет, што нам трэба. Хе-хе. Ну, глядзіце, а гэты праход я не карыстаў. Нем-нем. Спокойно. Пісталет у нас цяпер трошкі снайперскі. Таму пацэліць ім яшчэ лягчэй, чым раней. А што гэта за праход? Дзе мы зараз знаходзімся? Ой-ой-ой. Што гэта было? Адкуль ён тут взяўся? А, божухна. Забіваць іх усё лягчэй і лягчэй. Цяпер, калі мы кагосьці аднаго з натоўпу забіваем, ён ператвараецца на кравасісь. Гэтыя кравасісі кідаюцца на ўсіх астатніх. Яны нічога не могуць нам зрабіць. Яны адбіваюцца ад кравасіся, мы ў гэты момант іх забіваем. Ізі. А куды мы выйшлі? Дзе мы? А, гэта вось тутака. Не халеры сабе. Зручна, слухайце, зручна. Вось тут човен. А чаму тут адчынена? Ці гэта не той човен? В сенсі. Щось я не зрозумів. Тут стояли два жевжика. А чому яны мертвые? Алло. Мужики.
Ну то бок як гэта мусіла працаваць. Та кантрабандыстка, што стаяла каля дзвярэй, яна ось літаральна голас нам прагаварыла, што яна прынесла то, што трэба, але яна забылася на кодавы выраз. Мы мусілі ўзяць у яе ключ, пралезці сюды і паслухаць выраз. Тут стаяла машына, якая прагаворвала ўслых тое, што трэба паслухаць. Але пакуль мы швэндаліся, сюды зазірнулі гварды. Сюды зазірнулі вартавыя, ўсё выпатрашылі, ўсё забралі. Тут раней больш луту было, і тут цяпер больш ні халеры няма. Яны ўсё канфіскавалі, забілі гэтых хлапцоў і пайшлі сабе. То бок здабыча коду яшчэ больш цяжкая цяпер. Ну, вось бачыце, элітныя гвардейцы сюды прыперліся. Да што ж ты робіш? То бок неабходную машыну, на якой запісаны код, цяпер трэба шукаць дзесьці ў іншым месцы. Хутчэй за ўсё дзесьці ў штабе вартавых. Ну слухайце, мне падабаецца. 100% гэта вось менавіта ўплыў гэтай самай. Ці ўзроўню складанасці, ці ўзроўню хаасу. Штосьці паўплывала 100%. Дзень добрый. Спокойно. Спи. Гейт-код. Вау! То бок цяпер мы яшчэ і ведаем гейт-код. Ну, гэта значна спрашчае нам праходжанне, але мы ўсё адно зараз аблазім кожны кут, каб залутаць усе амулеты, руны і грошыкі. Хе-хе-хе. Так. Бліжэйшая да нас руна. Піпец як далёка 2 амулеты. Прычым яны так далёка, што нібыта яны аж у палацы. Але хутчэй за ўсё не. Хто там мяне чуе? Нічога тут. Не звяртайце ўвагі. Сюды дабівае святло ад вежы. А, нам вунь туды. Дзень добры. Грошыкі. Яшчэ грошыкі. Гэта што? Шыпцы нейкія. Тут так у нас жывыя ёсць? О! Гальюн.
Не? Ежа. И тут у нас просто подъезд. І прычым у нас нават былі ключы ад гэтай кватэры. Я не памятаю адкуль. Тым не менш. Тут оно ўсё нязменнае. Гэтая пані стаіць. А нам, значыць, трэба знайсці, дзе менавіта гварды схавалі тое, што нам трэба. Тую машынку гукозапісуючую. Скатынякі. Я яшчэ такі паглядзеў, штосьці заўважыў, думаю, што тут трэба памацаць, а гэта расцяжка. Але ж скрымер, халера. Натуральна боляча. Так. Што у нас тут така робіцца? It itches like mad. Why can't I wear my regular clothes? А, во, хутчэй за ўсё. Магчыма, і яно менавіта ось тутака. Намацаў. Ох, намацаў. Аж штосьці забалела трошки. Так, а гэта дзе? Гэта дзесьці звонку? Сур'ёзна? А, не, гэта вось у гэтай кватэры. У гэтай кватэры у нас жывуць кравасісі. Трэба будзе яе зачысціць, пасля чаго. Пасля чаго аблутаць. Так, давайте спрабаваць. Так, ну трошки складана, трэба папрактыкавацца. Я не зусім зразумеў, як яно працуе. Але, вядома, ніякай трывогі зараз не будзе, таму што ўсе, каго мы забіваем, яны ператвараюцца на попел і кравасісь. Адпаведна, аніякага шухеру. Эсь. Так. Що нам цяпер трэба зрабіць? Цяпер нам трэба пайсці. Вітанкі, дзед Максим. Вітанкі, вітанкі. Як твои выходные? Як маешься? Працуешь на выходные, як тебе не соромно? Эть. Нельзя працаваць на выходные.
Шмат усяго набегла, спачуваю. Так. Гэтыя жэўжыкі патрапілі ў нашу пастку. Хе-хе-хе. Сорам. Ну, такая рэч. Трошки сумнеўная, але ўсё ж таки важная. А! Нас вежа заўважыла, сур'ёзна. Зараз будзем адбівацца. Калі яны сюды прыбягуць, вось мы пачулі, яны сюды прыбеглі. Що, все? Двох чалавек паклала. Ой-ой-ой, яшчэ ідзе. Заходь. Пацушыныя тактыкі. Справа пакрысе. Вось штосьці трошки задзёбся маляваннем, таму зараз злазіў тыдзень рэзаніны. Праходжу Dishonored другі. Максимально злым пацушыным чынам. Вы шо, кулі адбіваеце ці як? У сэнсе? Смачна есці. Я уладар пацукоў кровасісь. Дарэчы, трэба было іх скарміць пацукам, штось я не падумаў. Во. Во. Знайшлі нарэшце халера код. Можна ісці грабаваць Black Market. Тут усіх палуталі. Не, так гэты шлях я абіраю амаль што заўжды, таму што у нас увогуле канал злы пацучыны. Я малюю мышэй, павукоў, пацукоў. Адпаведна, яно максімальна пацуе. У жыцці мяне не то, каб штосьці пакрыўдзіла, проста стаміўся. Вырашыў адпачыць. Дарэчы, пані. Спакойна. Атмасфера? Ну так. Тым больш, што я надоечы прайшоў гэтую гульню кананічна стэлсавым шляхом. Нікога не забіўшы, ніхто мяне нават не заўважыў. Адпаведна, цяпер можна і злое праходжанне зладзіць. Дзень добры. Во! Прамацоўваем наш пісталет на ўсе грошы. Цяпер у нас выбухны пісталет, які будзе разрываць нашых варагоў. Ну, фактычна гэта драбавік.
Please take a look around. I'm clearing the stock and leaving the city. Возьмем набойчыкаў да гэтага драбавіка. Пасля чаго зойдзем сюды ж з іншага боку і грабанем. Ось так. Zirconan wine is better than Tivian prisons. And better Crystolian clap than Morellian gout. All right. Все, нас пустили. Ну так таму што гэта ўжо не апошняя, але перадапошняя місія, то бок у нас ужо шмат што прамацаванае. Тым больш, што калі ты не баішся таго, што цябе хтосьці заўважыць, лётаць дужа проста. Ты куды пабег? У сэнсе, я ж яго... Не забіў. Не забіў. Не, па асасінску таксама файна праходзіць. Так, все? Все забрали. Але ж ён рвануў. Нібыта ўсё. Трошки набойчыкаў, трошки ўсяго. Такі сабе кліент. Ну, факт. А я нагадаю, што гэта ўжо 5-я місія. Из 5 місій у 4 мы Black Market, які нам халера шмат чым дапамагае, абнеслі. То бок я сапраўды кліент, ну, не надта добры. Тут у нас уже все полутано. Цяпер трэба да кровасі зазірнуць. Таму што там, бачце, руна. Пачынайся, зомбі. Где он там ходит? Ну, слухайте, нават максимально промацаваны пистолет забивает зомби с 2 стрелов. Ну, насамрэч, што не дзіўна. Калі хтосьці ўжо памёр, забіваць яго сапраўды цяжка. Тихо. У нас скончыліся набойчыкі, дарэчы, на пісталет. Але гэта не праблема, таму што калі мы патрапім у палац, у гэтым палацу ўжо будзе да халеры гвардаў, якія ўзброеныя пісталетам і мячом. Ідзі да мяне. Ох, прыгоженька. Тут у нас что? Ага. Тут у нас картина. Няблага залутались. Дуже-дуже няблага. І, дарэчы, мы побач з вежай. Можна яе адразу зараз і выбіць.
Дзе тут хтосьці? Ну, насамрэч, на вуліцах зараз мала хто застаўся, таму што мы ўсіх паклікалі, калі вы памятаеце. Яны ўсе прыбеглі да нас і памёрлі. Прыгоженька. Так, глядзім. Амулет, амулет. Файна. Зараз мы вырубім сцяну святла? Не, не достанем. А, дарэчы, адсюль мы мало куды дастаем. Тут да халеры высока і далёка ад усяго. Тады давайте сюды. Адсюль. Сюды. Вырубім гэтую халеру. І калі я не памыляюся, вырубяцца ў тым ліку рэйкі. І па ім можна будзе хадзіць. Так, где там вежа? Вось вежа. Сессии, там хтосьці жывы застаўся? А, ну гэта цывілка, пані цывілка. Все, тут така можна хадзіць спакойна. Их. Ого. Где у нас тут? Не, так Pure by стиль тут можна абіраць. Конкретно гэты стиль абраў сам я. І таму яно выглядае так, як выглядае. Перад тым, як праходзіць гэткім чынам, я прайшоў яе па абсалютнаму стэлсу. То бок, мяне ніхто не заўважыў, я нікога не забіў. Максімальна прывід. А зараз я ось раблю выгляд, нібыта я уладар пацуку кравасісь. Гэта зусім іншы стыль праходжання, а можна увогуле адказацца, адмовіцца ад усіх звышнатуральных сіл і проста рэзаць усіх. Гэта таксама легітымны спосаб. Гэтак таксама можна рабіць. Ну, то бок усе гэтыя відосы на ютубе, калі хтосьці дужа прыгожа у запавольванні часу разрубае, слізгаецца тудэма-сюдэма, жух-жух, вось гэтая вось. Гэтак таксама можна. Просто што я гэткае не надта люблю і не раблю. Так, гэта цывіліан. Яго мы зробім ось так. Спаць. Спаць, кажу. Хе-хе. Дзе трэці? Куды падзеўся трэці? Дзе ён упаў? А, во. Спіць маленечкі. Так, тут-ка у нас ёсць шо? А, наўколле. Ну, дарэчы, я не ведаю, хто менавіта займаўся афармленнем.
Але трэба яшчэ ўлічваць, што наўколле тут таксама прывязанае да таго, што адбываецца. То бок ад узроўня хаосу зменьваецца ў тым ліку выгляд гораду. Так, тут нічога карыснага няма? Сур'ёзна? Ніякага чарцяжу, не? Бля. Эліксіры ўжо не лезуць. Наўколе ўсё яшчэ адметна прыгожае. Затое дзякуй таму, што мяне гэта радуе. Тут можна яшчэ вышэй падняцца. А тут у нас что? А, я ж тут только что был. Все, я тут только что все облутал. До речі, таксама наконт наўколля тут шмат якія лакацыі прыйшлі наўпрост з першай часткі, таму што, ну, горад той же самы. Все тое ж самае, адпаведна, і лакацыі трапляюцца тыя ж. Напрыклад, фінальная місія будзе тая ж самая. Той же самы палац, з якога мы збеглі ў першай частцы. Потым вярталіся ў фінальнай місіі у першай частцы, потым збягалі у другой частцы. Гэта была наша першая місія, і нарэшце вернемся яшчэ раз, чацвёрты раз у фінальнай місіі. Вось наступная пасля гэтая місія. Вітанкі, Паўлік. Дзесьці тутака у нас амулетик бачу. Велічэзны дзякуй за тое, што зазірнуў. Так, тут у нас до халеры зачинено. Shopkeeper's Apartment Key. Сур'ёзна? А калі ось так? А куды гэта мы бежим? А дзе гэта мы? А, ну мы там, дзе трэба. Хе-хе, мы там, дзе трэба. Просто што з іншага боку зайшлі. І вось апошні амулетик. Вы паглядзіце, як ён схаваны. Strong Arms. Шкада. Гэта зноўку не той амулет, што нам трэба. Халера. Слухайце, магчыма, гэтага амулета ўвогуле на гэтым узроўні складанасці няма. Ну, насамрэч было б крыўдна, таму што, ну, крыўдна. Так, мы сабралі усе амулеты, усе руны, шмат грошыкаў, абабралі Black Market і цяпер зазіраем сюды. Тутака у нас да халеры людзей. Просто да халеры. Луту нашмат менш, чым людзей. Але зараз паглядзім, як мы іх парэжам. Так. Collect the fees we want,
Give out the beatings. Just don't want my kids growing up here. Шановные, The command staff changed. а чаму не працуе гэтая халера? Ці яна з пэўнай адлегласці працуе? Трошки незразумела. Мы палепшылі наш арбалет моцна. Смачно есть кровосисі. Ой, выбачаюся. Арбалет ніяк не спрацаваў, але кровосісі спрацавалі як трэба. Ага, то бок цывіліянаў яны ўсе паклалі. Смачно есть маленечкія. Можете нават мяне ўжаліць. Ау, ау, ау. Все, хопіць, хопіць, хопіць. Трэба папрактыкавацца з арбалетам. Таму што, ну, мне цікава, як яно працуе. Яно аднойчы нібыта спрацавала, але ўжо наступнага разу не спрацавала. О, дарэчы, бачу, Эль Паулік пайшоў у Сноуранер. Дарэчы, стэлс. Таму што там унізе таксама ёсць. О, бачце, ходзяць. Гэта мы, ну, вядома, вы. Добра вам пакатацца у Сноуранеры. Ну, слухайте, у нас ўсё адно атрымліваецца стэлс, таму што цяпер нябожчыкі знікаюць. І, адпаведна, значна менш трывогі адчуваюць гэтае самае. Квебек, ух. Канада, гэта добра. Дякую. Зараз я ўсё вам пастаўлю прыгоженькі від, а сам паваршу вачыма. There are subtle differences. All right. Assuming you can pick out Duke Luca, how are we gonna get his key? You leave that to me. Who knows what he's got in that vault? We'll be halfway to Bristol and rich before he's nursing the next day's hangover. Тут прышпіл нелетальнае праходжанне быў у тым, што Дзюк, якога мы прыйшлі забіць, ён мае двайніка. І гэты двайнік, ну, за доўгі час працы двайніком моцна ненавідзіць Дзюка. Яго можна пераканаць, маўляў, Дзюк кавалак гаўна, давай яго скінем, я табе там дапамагу, і карацей двайнік кідае сапраўднага Дзюка у сутарэнне, то бок ён застаецца жывы, але ён цяпер... Што там адбываецца? Сур'ёзна? Як яны мяне пабачылі? Гэта ўсё дзякуючы высокаму ўзроўню складанасці. Халер, я на іх вытраціў амаль усе баўты. Так, ну добра. Пайшлі забіваць.
Сапраўдны дзюк у нас хаваецца вось тутака. Дзякую за вадзіцу. Ну, насамрэч так. Калі я гуляў по абсалютнаму стэлсу, у мяне былі амулеты менавіта стэлсавыя. Дзякую за вадзіцу. Зараз у нас амулеты трошки зусім не стэлсавыя. Так, вось там мы бачым яшчэ гвардаў. А вось і сам дзюк. Заховаемся. Тут такая у нас цивиленка, яе мы не забіваем. Мы не забілі яе, яна жывая. Все, спокойно. Паспрабуем пацукамі. Нанова. Ну, трошки пазней, але абавязкова. Що гэта было? Пацукі зжэрлі одну. Слухайце, магчыма, ну, з улікам таго, як ён сціснуўся, схаваўся, на высокім хаосе і высокім узроўні складанасці яны змянілі сваё месцапаложанне, месцазнаходжанне, таму што ну, сапраўдны дзюк хутчэй за ўсё б не сціснуўся. Stealth. What's going on here? Stealth. Come on! I don't have time for games. No! Гэтага зжэрлі. Цяпер бяжым. Не-не-не, вон туды. Ну куды ж вы пабеглі? В сенсе! Холера! Я забыўся пра гадзіннікавых салдатаў. Ух. Show yourself and state your name. Come on. Ага, Won't hurt ya. ужо бягу. When this blaze search is underway. I'll find you, you know. Come out, wherever you are. Your soft life is over, decoy. Ну, слухайце, сапраўды. Мы забілі зараз двайніка. А на сярэднім узроўні складанасці на нізкім хаосе тут сядзеў сапраўдны. Стелс-спринт, ну факт. Where is he, damn it? I get good help these days. Sometimes I think it's just myself. Хе-хе-хе. Найскладанейшая частка зараз у тым, што у нас тут гадзіннікавыя салдаты. Так, гэта цывільяны. Щось я не ў стелсі хаджу.
Що там такое відбувається, алло? Мені аж цікаво. Нават не думай. Playback indicates some detection without certainty. I saw you. No, you fight. Ретрит. Да что там такое? Так, есть у нас лишина. Шости у меня все скончилось. Давайте поглядим, чем яшчэ можна спуляць. Ёсць гранаты. Ёсць запальвальныя болты. Асляпляючыя, прамываючыя мазгі, ёсць міны. Ну, карацей, няхай будуць гранаты. Там разбяромся. You can't stay hidden forever. Що тут у вас відбувається? Nothing. Shit. Ніяким чином його не забило. Come on, show yourself. We're all waiting for you. Я що ти живий? Да кольки можна? Found anything yet? Everywhere. Right. There's no one here. Смачно есть и пацукам. Так, хутчэй за ўсё там і у нас яшчэ цывіліан спіць. Яго хутчэй за ўсё таксама з'ядуць. Що гэта было? Дзіўны стэлс. Ну, так, дзіўны пацучыны стэлс. Холера. Пасткі электрычныя. Паспрабуем хутенька пераскочыць. Не атрымалася. Боляча. О, пацукі ўсіх дажэрлі. Да блин. У іх і нервы сталёвыя, і шаломы сталёвыя, яны цалкам сталёвыя. Так, а як ж нам туды праскочыць? Калі вось так. О, вось так спрацавала. Все, ты заглох? Так, ён заглох. Стелс. Оп. Фенсер. Зараз паглядзім, што гэта. Chest key. Фенсер. Ну, гэта відавочна не тое, што нам трэба, але ўсё адно гэта нейкі амулетик. Так, так. Гэта тое, што мы называем стэлс-рудзі. Таму што ён звычайна гэтак стэлсіць. Ну, згодна інтэрнэт-фальклору. Так, фенсер, фенсер.
не, гэта лухта. Agile Recovery, Albinos. Так. Тут мы трошки скончили. П'ем эликсир, бяром пацукоў, ідзем далей. А, блин, я забыўся, тут яшчэ гадзіннікавы жэўжык. То бок нам трэба трошки здабыць зброі і ўжо пасля гэтага змагацца з імі. Таму што гадзіннікавых жэўжыкаў тут да халеры. Адзін ходзіць тутака, яшчэ адзін дзесьці ў будыначку і два бароняць менавіта душу, за якой мы прыйшлі. Remember, anyway, is not moving anymore, so maybe I killed him. Or maybe he fainted. Let's bet something else. Так. See if he wakes up when... Are you all right? Шановныя, гэта ў нас нібыта цывіліяны, але яны забілі чалавека. Таму мы іх выбачаць не будзем. Leave me alone. Neck tingling. I get a feeling something bad is gonna happen. I just know it. А гэта, дарэчы, не абы хто, гэта ў нас шэф мясцовых гвардаў. Все. Быў шэф і няма яго. Навошта я да яго зазірнуў? Па-першае, у яго тут да халеры грошыкаў і, калі не памыляюсь, амулет. Па-другое, у гэтым будыначку, у гэтым пакойчыку да халеры набояў, гранаты, баўты, эліксіры. Просто да халеры ўсяго. Яшчэ набойчыкі. В сэнсе, а шо з табой? Шо? Ён спіць? Ён шо, п'яны? Не, вы бачыце, а шо з ім? Тут яшчэ адзін спаў. Я такі забягаю сюды хавацца. Штосьці пад ногі лезе, гляджу, гэта яшчэ адзін наклюкаўся спіць. Капец у іх тут, я не ведаю. Дысцыпліны аніякай. You don't stand a chance anyway. Дзіўна, дзіўна. Не, бессмяротную даму мы павернем да жыцця літаральна ў апошняй місіі. То бок мы зараз скрадзем яе душу, якая схаваная, а потым сустрэнемся з ёй і гэтую душу як уціснем ёй у гэтую самую сраку. Код. Код. А я не памятаю, дзе код. І код нам 100% трэба, таму што тут руны. Насамрэч не такі важны код, як амулеты. Але і руну таксама было б няблага захапіць.
Усё злутаў. Здаецца, ўсё. Так, набойчыкі вось гэтыя мы пакінем на гадзіннікавых скатыняк. Звычайных гвардаў мы будзем рубаць з дапамогай вось гэтага. Ты павярнулася. Тут яны, бачце, як забаўляліся. Вось гэткія ў іх тут забаўкі. І гэта, дарэчы, не ўплывае, няма залежнасці ад узроўню складанасці. То бок, калі я ўпершыню праходзіў на максімальна нізкім хаасе і на сярэдняй узроўні складанасці, тут усё адно быў гэты жэўжык прыкаваны, застрэлены. То бок гэтыя скатынякі адбітыя у любым выпадку. Яшчэ набойчыкі. Файна. Стелс. Разам з пацукамі у сэнсе. Аб чым гаворка? Мы ўсё робім разам з пацукамі. Таму так. Я не памятаю, аб чым гаворка, але пацвярджаю. Разам з пацукамі. Вось у гэтым будыначку зараз мы ў яго зайдзем. Там да халеры ўсяго і да халеры людзей. Таму трэба будзе іх сабраць дакупы нейкім чынам і паклікаць пацукоў, каб іх усіх адным махам зжэрла. Don't look so disappointed. It's not about merit. The inner circle is packed with the Duke's pets. Rick Spittle. I don't recognize you. Спать. What a day. Спать. I don't feel safe anymore. Вось тут у нас ёсць файны ўваход. О, глядзіце. У ідэале было б файна кідаць туды гранату. Давайте паспрабуем. Come on, anyone! Come on! Hey, watch out! What? Come here and fight, coward! Take this! This won't take long. Ну, адносна атрымалася. I can't see any way to reach it. You ready? What's going on? You're dead! Холера. Мінус, мінус. Набойчики. Мінус. Все? Салют. Не, салют атрымаўся. І зараз мы палічым, колькі людзей мы забілі гэтай гранатай. А, не палічым. Зноў ж такі. Тыя, каго мы забіваем, яны знікаюць. Што найменш аднаго? Дзвюх. Дзвюх чалавек заваліла. Вось тутака швэндаецца гадзіннікавы салдат. Таму мы трошкі вось схаваемся.
your bed and have to lie in it. Так, тут така у нас знову цивіліани. Ever. That's what servants are for. Спать. Що ти кричиш? Ви так само, коли засинаєте, кричите? What would you do if you were the Duchess of Serkonos or some other А, ну так. Queen of Morley or even the Empress? More of what I already do. Screwing, eating fine meals, smoking the best Haberwick. And when I wasn't doing that, I'd be buying exotic furniture. Так, гэта служки. Having my apartments redecorated. What? Спать. Someone protect me! I don't want it. Выбіла дзверы. Выбегла, закрычала, упала. А гэты же ўжо праігнараваў усё. Вось у каго сталёвыя нервы. Swift Shadow. Давайте пачытаем, што гэта за амулетик мы здабылі. Сюды Swift Shadow. Movement. Мы ў стэлсе варушымся хутчэй. Ну, насамрэч можна паставіць. Вось замест гэта. Не. Кулі пакуль што пакінем максімальна моцнымі, таму што нам сёння яшчэ змагацца з гадзіннікавымі халерамі. Опа. Бяром. Хто там мычыць? Дрыхнуть. О, прышпільна. Калі праходзіць слушным чынам, то бок стэлсавай без забойства, то ў гэтым у гэтай зале было чуваць нармалёвую музыку. А зараз, паколькі ўсе трошкі вар'яцеюць, яны фігараць па клавішах абы-як. Every day for weeks now. All of this to entertain a statue? Someone said the Duke believes Empress Delilah can talk to him through the statue. Well, if he's trying to pull off some witchcraft love trick, he's doing it wrong. And I can't feel my fingers. Спать. Ты шо? Бутельку разбила. Тут трэба асцярожна перасоўвацца, бо нас могуць з розных нечаканых кутоў заўважыць. Ага. Someone's shooting at us! This time I'll get you! Спать. Стелс.
Сюди ми, здається, вже виходили. Так. Мы тут трошки уже были. Это то место, где мы забивали двойника. Во. Так, давайте поглядим, что там у нас унизе. Унизе. Цивилиан. А з тобою що здарилося? Як він помер? Цікаво. Гэта не цивіліан. Яшчэ тут, хутчэй за ўсё, будуць яшчэ і ваўкадавы. Не, недоўга. It must be nice to be on the Duke's payroll. Грошики збираем. Тут трэба асцярожна, потому что гэта ўжо службовае памяшканне. І тут да халеры менавіта гварда усялякіх. Картоплі. Бульбачку знайшлі. Мимо картопли я пройти не могу, выбачьте. Это у нас хлеб. Ма? Слабенькие хлопчики, але насамрэч я сюды прыйшоў дарма. Таму што я памятаю гэтае месца непростае. У гэтым месцы ёсць сакрэт. Вось гэтыя дзверы адчыняюцца. І за гэтымі дзвярыма схаваная, так бы мовіць, база. То бок, ось, памятаеце, як на караблі у нас была дашка, на якой мы там прышпільвалі фотаздымкі, праводзілі ўсялякія чырвоныя лініі, вось гэтае ўсё. У Дэлайлы і яе хаўруснікаў таксама была такая дашка, і мы яе хутка знойдзем. Тут увесь прышпіл у тым, што яна прайшла прыблізна гэтакі ж шлях, як і мы. Просто што мы не бачылі, як яна гэта рабіла. Так, тут, калі я не памыляюся, ёсць што парабіць. Там хтосьці швэндаецца. А вось тутака у нас гадзіннікавы салдат і некалькі гэтых самых. Давайте поставим сюда что? Вось гэтыя міны давайте поставим. Захоўваемся. Вось он стаіць. Понеслася. Цікава, ці хапіла двух. Две міны, гэта 6 разрадаў. 2 разрады вытраціліся на гвардаў. То бок на гадзіннікавага салдата засталося яшчэ 4. Мусіла хапіць. Але гэта трэба праверыць.
Так. Усе адпрацавалі максімальна. Спаць. Всё. Гэты пакойчык зачысцілі. Так. Окей. Грошики. Міна. Захрас. Кніжачка нейкая. Насамрэч тут яшчэ ёсць сістэма бяспекі, але яна чамусьці не спрацавала, я нават не ведаю чаму. О! Мы знайшлі залаты чарцёж. Залаты чарцёж на паляпшэнне менавіта нашага гэтага самага мяча. Кайфова. Кайфова. У нас ужо дастаткова набойчыкаў, каб мы не надта хаваліся і шпулялі з пісталета ўсіх, каго трэба шпульнуць. Галін. Штосьці... О! Вось што гэта. У нас яшчэ чорны амулет. А вось гэта как адзначаецца на гэтая душа да халеры. Дзень добры. Спаць. Не трэба тут бегаць і крычаць. Спі. Грошики. Ну куды яна пабегла? Вось навошта ты пабегла? Вось таму я іх і прыдушваў, каб не здаралася вось гэткага. Хтосьці штосьці знайшоў. Don't maybe search the whole place. I don't have time for that. Косткі. Косткі нам цяпер піпец як патрэбныя, таму што шыверінг штосьці. Косткі нам патрэбны, каб ствараць руны. А вось там, трошки вышэй, знаходзіцца тое, што нам патрэбна. Тамака ў нас сядзіць і дзюк. Ну, то бок мы сюды ўвогуле прыйшлі за душой, тым не менш...
А, нас пачулі. Тым не менш, дзюка таксама трэба дзюкнуць. Бо ну а як інакш? А ліфт працуе? Ну, працуе. Зараз мы просто туди доедем. Курвадюк. Ну, так, так. Літерально. Ага. Ні халери яно подпаливає. Подсушеные тактики. Вон ён бяжыць. Я бачу тень. В сенсе ты лост. Вау. Лезь не забили меня у спину. Ух. Все, просто ворвались и всех постреляли. Хіба не стелс? Ви бачите, нават нікога не валяється. Як на мяне стелс? Грошики. Ну, карацей, нам засталося яшчэ скокнуць туды, забраць душу, і на гэтым усё. Таму зараз мы максімальна хуценька все зробім. Так, мы трошки не долетаем. Не заўважыў. Да, табе дзякую, аўчпатату, што зазірнуў. Мы ўжо таксама зараз будзем скончваць. Нам засталося толькі трошачкі. Толькі трэба, каб нас не заўважылі, вядома. Во, тут у нас швендаюцца гадзіннікавыя жэўжачкі. Мінус жэўжык. Халера. Забыўся пра гэтую пастку. Спакойна.
Не в той бок пайшов. Мінус другі жевжик. Ну. Ось менавіта пасткі мне дуже як падабаецца, у тым сэнсе, што яны прымушаюць трошки асцярожна себе бегчы. Нават пры вось гэткім праходжанні, калі ты такі ололо, нават пры гэткім праходжанні трэба глядзець пад ногі, сачыць, каб ніхто не заўважыў, таму што могуць уваліць у плечы. Так, там швендаецца. О, бачу. Не швендаецца. Захоўваемся на всялякі выпадак. Надо. А! Ледь зноўку не забіла, дарэчы. А як яе адключыць, слухайце? Калі тэпнуцца туды, мяне хутчэй за ўсё заб'е. Але давайце спрабаваць. Оба! Паспелі. This must lead to the Duke's vault, but I need his key. В сенсе, мы не забрали яго ключ? Холера. Нікога. Нас хтосьці заўважыў? Стелс? Вы не подумайте, гэта все яшчэ стелс. Так, окей. А тут я был? А, так, я тут был. Нам треба вон туди. А, блин. Я ж не отчинил. Але мы можем разбить. Все. Ключ. Ключ. Нам потрібен ключ. Ну, цікаво.
Мне. Дер Армандо. Это не тое штосьці. Это нейкая петыцыя. Уже за все гэта двойник прасіўся яго адпусціць. Ну вось тут ён быў. Мы падабралі з яго ягоны гаманец. Дабраначы, Паўлік. When I first met with my inner circle, I saw nervous faces. Even the boldest were afraid, wondering if we'd live to see another feast. Now Serkonos is ascendant. Wildkey. The Duke has the key. Але ж мы только что забили Дюка. Ёсць імавернасць, што штосьці зламалася, бо мы неяк хутка яго забілі. Ну, не ў сэнсе, што гэта можа быць не ён, гэта ўжо дакладна ён. Але не ведаю, можа ключ уваліўся куды за тэкстуры ці штосьці гэткае. People of Karnaca, this is Corvo Atano, royal protector for your rightful ruler, Empress Emily Drexel Caldwin. I came here to Karnaca, the city of my birth, with one purpose in mind: to depose the Duke of Serkonos, to make him pay for his treason against the Empress, but also for his crimes against you. I am Serkonan, and your blood flows through my veins. I will leave you now and return to Dunwall, but know this: Duke Luca Abel is dead. My hope is to restore the true Empress to her throne and aid her in establishing a new ruler here in Serkonos with haste, causing as little disruption as is possible. I'll bid you farewell and ask that you hold on just a bit longer. I hope to resolve this crisis soon. Мы абвясцілі ўсяму гораду аб тым, што мы забілі Дюка. І, вядома, да нас адразу прыбеглі гварды. Дык Дюка зніштожыла. Наша ж здольнасць, якая ператварае ўсіх, каго мы забілі, на кровасісь. Тут ад яго застаўся гаманец, мы яго падабралі. І ўсё, а? Вось тут ён памер. Вось тут така. Холера. This must be the key to the Duke's vault. Все, больше ніяких пытанняў, все, бяжым. Гімнастыка вачэй, ну. Тое, чаго трошки не хапае. Факт. Холера. Але ж сорам. The Duke's vault. Так, тут така у нас гадзіннікавы жэўжык.
Халеры. Не потрапіў. This is the thing Ashworth made to hold Delilah's spirit. Все. Быў гадзіннікавы жэўжык і скончыўся. Трошки лутанемся. Old scars run deep, don't they, Luca? Бачите, колькі золота? Колькі золота, і все нельга ўцягнуць, таму што ну вось. Яна ў занадта буйных слітках. Крыўдна. This is it. Release me from this dead vessel, free of this poison world, and trapped in that spirit. I'll find another way. No, I don't want to see any more of what this world has become. It has changed you. Мягкая. To preserve the Empire and to keep Emily safe. We had such dreams, but I no longer care what you do. Save my daughter and release me into nothing. That it's done. Now it's time to return to Alice. The heart of my half-sister? Only her flesh remains. Карацей, тое сэрца, якое дапамагала нам увесь гэты час, мы пасадзілі Дэлайлу. І цяпер гэтае сэрца будзе нам казаць не толькі прыемныя рэчы, а яшчэ і непрыемныя. Так, мы не знайшлі парачку рун і чорны амулет. Але чорны амулет у нас 100% не тое, што нам трэба, таму што ў чорных амулетаў іншыя уласцівасці. Таму можна пакінуць гэта як ёсць. Вау. Я туды не пайду. Цяпер нам трэба даць сігнал нашай гэтай самай. А, ці можам просто даплыць. Ну, але ж прыгоженька, вы паглядзіце. Начны горад ззяе як. Дзень добрый. So, is that it? Так. The fall of Karnaca. The Duke is dead. Long live whatever happens next. Back to the dreadful whale, then, and on toward Dunwall. It looks that way. To find a way to help Emily, and to give her back the throne. Ready then? Так. Глядзім статыстыку. Колькі мы не знайшлі. У гэтай місіі, таму што я ось трошкі спяшаўся, мы не знайшлі шмат чаго. Але мяне больш бянтэжыць, што 4 цывільяны. За гэтае праходжанне гэта рэкорд. Але некаторыя цывільяны гэта ось не той, каб свядомыя цывільяны, памятайце тых жэўжыкаў, якія стаялі каля мішэні. Іх не шкада. Ну, вось бачыце, да халеры чаго не знайшлі. Але ў асноўным мяне журбіць толькі праз блюпрынты, таму што блюпрынты тут перыядычна піпец якія карысныя. Эх.
І амулетик, які апошні, які там чорні, гэта 100% не той, що нам треба. This is how the worst day of my life began. A masked man closing in on Dunwall Tower, planning a murder. Dowd and the Lord Regent killed Jessamine, but it broke them. Now it's happening again. Another Empress dies, another story ends. What will it do to me? Delilah won't go without a fight. She outfoxed me and I never saw it coming. But I was Corvo before I was the royal protector. Before I owned a sword, I fought with sticks and broken glass, whatever came to hand. I don't know what grand scheme you've got underway, Delilah, but I'm coming to put you in your grave. Шановная, засталася апошняя місія. Апошняя. То бок заўтра мы допройдзем гэтую гульню. Дзякую. Добранач усім. Зараз мы паляцім у рэйдзік і сустрэнемся ўжо заўтра. Велічэзны дзякуй за сённяшні стрым. Гэта было весела. Але трэба адпачыць. Таму добранач. І пеў.